Менск, Кастрычніцкая плошча. А 18:00 тут мусіць распачацца акцыя супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Мяне завуць Кацярына Андрэева, і вы глядзіце жывы рэпартаж тэлеканалу Белсат з месца падзеяў. Сёння 20 снежня беларуская апазіцыя і ў прыватнасці сустаршыня БХД Павел Севярынец заклікалі людзей выйсці на плошчу, каб выказаць сваю нязгоду з падпісаннем так званай інтэграцыйнай праграмы паміж Беларусю і Расіяй. Праграма гэта ўключае ў сябе 31 дарожную мапу. І змест гэтай праграмы дагэтуль не быў апублікаваны насуперак абяцанням беларускага ўраду. І вось беларуская апазіцыя заклікала людзей выйсці сюды, каб выказаць тое, што яны з гэтым не згодныя, яны не згодныя інтэгравацца з Расіяй. Сапраўды заклапочанасць грамадства ўлады спрабавалі зняць, запэўніваючы, што палітычных аспектаў у дакуменце ў гэтым няма. Дарожныя мапы прадугледжваюць нібыта толькі эканамічную інтэграцыю, але вось як паведамлялі расійскія СМІ, гаворка можа ісці аж да стварэння канфедэратыўнай дзяржавы у 2022 годзе. І маючы на ўвазе, канешне, асаблівасці знешняй палітыкі Расіі ў апошнія гады, людзі, беларускае грамадства вельмі заклапочанае пагрозай частковай альбо нечастковай страты суверэнітэту. Апошні раз людзі выходзілі на вуліцы 7-8 снежня, якраз калі мусіла быць падпісаная інтэграцыйная праграма. Тады каля 1000 чалавек былі на менскіх вуліцах. Міліцыя тады паводзіла сябе даволі лагодна. Падчас шэсця і мітынгаў нікога не затрымлівалі, не было ніякіх сур'ёзных інцыдэнтаў. І вось наступная сустрэча кіраўнікоў дзяржаў адбылася сёння ў Санкт-Петербургу на палях саміту ЕАЭС. Напярэдадні падчас прэс-канферэнцыі Путін заявіў, што беларусы і расейцы амаль адзін народ, аднак рашэнне па будаўніцтве саюзнай дзяржавы не выканана і на 90%. І цытата: «Датаваць Менск Масква не збіраецца». Лукашенко ж на сустрэчы адзначыў, таксама цытата, што каласальны прагрэс у развіцці супрацы з Расіяй быў дасягнуты, у тым ліку па лініі будаўніцтва саюзнай дзяржавы. Аднак таксама ніякія дакументы, ніякія праграмы не былі падпісаныя сёння. Невядома пра гэта пакуль нічога. Лукашенко застаецца ў Санкт-Петербургу, а тым часам мы, я нагадваю, знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы, дзе 18:00 і мусіць распачацца гэтая акцыя. Амаль 2 тыдні, вось апошнія 2 тыдні беларуская апазіцыя, прадстаўнікі розных палітычных партыяў і рухаў абмяркоўвалі кампанію па незалежнасці Беларусі, у абарону незалежнасці Беларусі, звярталіся да расійскіх апазіцыянераў, каб тыя падтрымалі іх, выказалі сваю салідарнасць, і таксама звярталіся да беларускіх сілавікоў з просьбай, з заклікам не разганяць мірныя дэманстрацыі. Ну, а тым часам з таго, што вядома, на гэты момант пачаўся ціск і пераслед тых актывістаў, якія былі на акцыях 7-8 снежня. Міліцыя пачала дасылаць пратаколы гэтым удзельнікам, выклікаць іх на прафілактычныя гутаркі, таксама нават журналістаў, якія асвятлялі тыя падзеі. На гэтым тыдні былі затрыманыя актывісты еўрапейскай Беларусі Максім Вінярскі, Яўген Афнагель, кіраўнік Маладога фронту Дзяніс Урбановіч. Усе яны атрымалі па 15 сотняў адміністратыўнага арышту. Таксама сёння прайшлі затрыманні ў горадні, дзе актывістаў Вадзіма Саранчукова і Сергея Вераменьку затрымалі міліцыянты за тое, што яны удзельнічалі ў акцыі 15 снежня ў горадні. Дарэчы, вось такія маштабныя акцыі адбыліся толькі ў Менску і ў горадні. Была яшчэ і акцыя ў Берасці, аднак не настолькі ўсё ж заўважная, як у горадні. Ну і, канешне, цэнтрам падзеяў 7-8 снежня быў Менск. Што да Паўла Севярынца, цяпер вось вы можаце паглядзець, што на плошчы пакуль яго няма, мы з ім абавязкова пагутарым, ён адзін з асноўных арганізатараў гэтых пратэстаў. Пакуль што мы бачым, што на плошчы вельмі шмат сем'яў з дзеткамі, і на гэта варта звярнуць асаблівую ўвагу. Таму што, па-першае, Павел Севярынец, яго затрымлівалі 18 снежня, яму далі таксама прысудзілі 15 сотняў арышту, аднак
аднак яго выпусцілі, каб праз некалькі дзён паказаць па дзяржаўных тэлеканалах, дзе распачалася такая, можна сказаць, масіраваная атака і асабістая на Паўла Северынца і увогуле на арганізатараў гэтых пратэстаў. Дзяржаўныя СМІ цвердзілі, што 20 снежня на Кастрычніцкай плошчы будзе шмат дзяцей, якія прыйдуць на ялінку ў Палац Рэспублікі. Акцыя нібыта можа ім перашкодзіць, можа нават стварыць нейкую небяспеку. Тэлеканал «Беларусь-1» у сваім сюжэце пужаў магчымай даўкай у натоўпе, а тое, што 7 снежня актывісты прамаўлялі з прыступак Палацу Рэспублікі, там назвалі спробай штурмам. Пра небяспеку таксама цвердзілі і на тэлеканале АНТ, у газеце адміністрацыі прэзідэнта СБ «Беларусь сегодня» выйшлі вось такія матэрыялы. І сапраўды мы бачым, што дзеткі ёсць сем'і з дзеткамі, аднак як бы ва ўсіх пакуль што такі святочны настрой, тут ужо ўключылася ілюмінацыя, вось можете пабачыць за маёй спяной рознакаляровую ялінку, вельмі шмат розных дэкарацыяў, стаяць розныя латкі, маленькія крамы, дзе можна набыць сувеніры, нейкія напоі, каву. Людзі туды заходзяць, і ў прынцыпе пануе пакуль што такое міралюбівая атмасфера. Аднак заўважная прысутнасць міліцыі. Міліцыя і ў форме, і ў цывільным стаіць па перыметры, і супрацоўнікі ДАІ, ды ўвогуле вельмі такая атмасфера напружаная ў першую чаргу праз гэтыя вось сюжэты ў СМІ. Пра такую напружанасць кажуць эксперты, кажуць журналісты, ну а звычайныя людзі яе, канешне, не адчуваюць. У дзяцей ужо пачаліся канікулы, пачаліся калядныя святы, таму я думаю, што шмат хто з прысутных на гэтай плошчы не думае нават пра акцыю, якая на сёння запланаваная. Я нагадаю, што пачнецца яна о 18:00, цяпер 17:37, гэта значыць, што трошкі больш за 20 хвілінаў застаецца да пачатку. Што мы бачым тут яшчэ, акрамя ялінкі? Бачым, што на прыступках Палацу Рэспублікі, дзе вось мінулым разам адбываўся мітынг, вялікія надпісы з Новым годам. Мільгаціць таксама ілюмінацыя, яна паўсюдна. Тут вось адбываецца продаж розных сувеніраў на плошчы, шарыкі рознакаляровыя прадаюць, ходзяць раставыя цацкі у такіх вось касцюмах Дзеда Мароза і Зубра. Людзі тут з'явіліся, яны фатаграфуюцца з дзецьмі. І, магчыма, пакуль мы не бачым удзельнікаў акцыі, мы маем магчымасць пагаварыць з тымі людзьмі, якія прыйшлі менавіта на свята. Сёння. Добрый дзень, тэлеканал «Белсад». Скажыце, калі ласка, чаму вось вы прыйшлі на свята, так, на ялінку? Скажите, а ці глядзелі вы БТ, ОНТ, ці чулі, што нешта яшчэ плануецца тут сёння? Нет, мы вообще на елку ходили детскую, поэтому ничего не слышали. А сёння тут будзе адбывацца акцыя супраць інтэграцыі з Расіяй. Што вы пра гэта думаеце? Ну, мы не за, скажем так. Чаму? Ну, есть определенные причины, я думаю, что нашей стране это не нужно. А вось дзяржаўныя тэлеканалы казалі, што гэта, магчыма, можа стварыць небяспеку для людзей, якія тут будуць праходзіць са свята, на свята. Ці сапраўды гэта можа быць небяспечна? Не знаю, не могу ничего сказать. Дзякуй вялікі. Ну вось людзі, якія прыходзілі на ялінку, жанчына са сваім дзіцём сказала, што не ведае нічога пра нейкую небяспеку, аднак і яна ўсё ж выказалася пра інтэграцыю таксама, што яна супраць. Ну вось вы бачыце, нават звычайныя людзі, не удзельнікі акцыі, такія меркаванні выказвалі і раней. Добрый вечер, вы хотели сказать нам нечто? Так, телеканал «Белсад». Я хотел сказать, что независимостью не торгуют ни при каких условиях и вообще нечего это обсуждать. Правда? Ну о чем разговор? Все, были вместе, достаточно. Эти дурацкие, эти все братские народы. Люди на лестничной клетке не могут поделить там, а тут придумали. Почему французы и англичане вместе воевали против нацистов и не называют себя братскими народами, правда? Скажите, калі ласка, а вы пришли на акцию супраць интеграции, альбо вы просто тут находились на площади? Я просто шел и вот увидел, что здесь, значит,
находится корреспондент, и вспомнил, что да, я слышал про эту акцию, конечно. Вот. И увидел вас, и просто как гражданин решил выразить свое мнение, что ни за газ, ни за нефть независимость не продается. Это исключено. Вот. Дякую вялікі за ваш каментар. Вось такія меркаванні можна пачуць ад людзей тут на плошчы, нават ад звычайных мінакоў. Тым часам вы бачыце, што ствараюць святочны настрой раставыя цацкі. А пакуль што збольшага вось тут у гэтай частцы плошчы стаяць журналісты. З таго, што мы бачым, магчыма, ужо ёсць і некалькі удзельнікаў. Аднак галоўныя дзеючыя асобы, арганізатары акцыі Павел Севярынец пакуль што тут не быў заўважаны. Тут нашыя калегі, тут міліцыя ў цывільным, тут проста мінакі. Дарэчы, з апошняй інфармацыі, што вядома пра сённяшнюю сустрэчу Лукашэнкі і Пуціна, вядома, што міністр эканамічнага развіцця Расіі Максім Арэшкін сказаў, што яшчэ 3 дарожныя мапы застаюцца няўзгодненыя. Гэта значыць, што ў бліжэйшым часе варта чакаць наступных сустрэчаў Лукашэнкі і Пуціна. І гэтае пытанне яшчэ будзе абмяркоўвацца. Сёння нічога з таго, што нам вядома, падпісана не было і ўзгадненне працягваецца. Хаця вось з таго, што ўчора казаў Пуцін на прэс-канферэнцыі, відавочна рыторыка такая у яго адназначная. Ён настроены на гэтую інтэграцыю, пра гэта кажуць і беларускія, і расійскія эксперты. І мы будзем назіраць за ўсімі падзеямі. А для нашых гледачоў, для тых, хто далучыўся да эфіру, я нагадаю, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе 18:00 апазіцыя заклікала на акцыю супраць інтэграцыі з Расіяй. Пакуль што акцыя не распачалася, мы паспрабуем пагаварыць яшчэ з людзьмі, якія сёння тут ёсць на плошчы. Добрый дзень, тэлеканал Белсад. Скажыце, калі ласка, што вам вядома пра тое, што адбываецца тут на плошчы сёння? Я не знаю. Можа, мы з вами пагаварым. Добрый вечар, тэлеканал Белсад. Скажыце, калі ласка, ці вядома вам, што тут плануецца акцыя палітычная? Нет. І вы нічога не чулі пра гэта? Нет. Добра, скажыце, калі ласка, што вы думаеце пра інтэграцыю з Расіяй? Тады ў такім разе чулі пра гэта, напэўна? Да, конечно. Ваше меркаванне? Нейтральная. Нейтральная гэта як? Ну, без разницы мне как бы. Ну так. Добра, скажыце, калі ласка, а вось вы тут штовечар стаіце, прадаёце гэтыя шарыкі, ліхтарыкі, ці толькі сёння вас папрасілі? Вечер? Каждый вечер, да. Кожны вечар вы тут? Да. Добра, дзякуй вялікі. Ну вось не ўсе людзі такія камунікабельныя, як наш папярэдні спікер, але ўсё ж ёсць розныя меркаванні, розныя стаўленні. Хтосьці сапраўды ставіцца да інтэграцыі з Расіяй нейтральна, як сказаў нам наш суразмоўца. Старшыня руху за свабоду Юрась Губарэвіч ужо знаходзіцца на плошчы. Добрый вечар, спадар Юрась. Скажыце, калі ласка, сённяшняя акцыя, якой яна, на вашу думку, будзе? Які план гэтай акцыі? Дзе Павел Севярынец цяпер знаходзіцца? Акцыя будзе выключна мірнай, і план быў таму загадзя агучаны. Гэта збор на Кастрычніцкай плошчы і праход па некалькіх кропках у горадзе Менску. Я думаю, што это ў нечым будзе нагадваць і папярэднія акцыі пратэста. І, напэўна, іхняя асноўная моц была ў тым, што яны дазволілі ахапіць большую колькасць людзей, якія і праязджаюць міма, і, можа быць, нават і не ведаюць пра то, што акцыя адбываецца, але калі ідуць дэманстранты, выкарыстоўваюць сімволіку, то гэта робіцца заўважна. А адносна прагнозаў іх цяжка загадзя казаць. Адзінае відавочна, што вось мы маем
10-15 хвилин до початку акції, і нема блокування, нема турнікетів, які нібито планувалося виставляти. Ну, є десятки людей у цивільному, які стоять по периметру площі, каля переходів, ну і відсочують, хто з'явився. Ну, ці є у їх загади на нешта інше, крім просто як назирати, тут сказати покуль немагчыма. А, до речі, так само ось підчас паседжання у вашого організаційного комітету, які цягнулися апошнія тижні, гучала ідея зібратися і завтра, у тим ліку 21 снежня, о 14 годині. Ці відбудеться гэта, коли так, то у якому форматі? Я думаю, что дальнейшие кроки будут залежать от того, что будет відбуватися сьогодні. І вже певні є сигнали, це, наприклад, не підписання домовленості, тільки полуторагодинні перемови поміж Путіним і Лукашенко, з яких не роз'їхалися ні з чим, навіть не вийшли до СМІ. Це значить, що на сьогодні ще кропка не поставлена. Правда, невідомо, ці не буде вона поставлена завтра, ці не заламають руки Олександру Лукашенку ось за сьогоднішню ніч, як він любить ламати руки людям, які виходять у оборону незалежності. Тому будемо глядіти, як будуть розгортуватися події. Натурально, що і протяг завтрашньої акції буде залежати від того, наскільки масово люди прийдуть сьогодні. Дякую вялікі за ваш каментар. Гэта быў Юрась Губарэвіч, старшыня руху за свабоду. Тым часам мы бачым, што блогер з Воршы, Шэры Кот, так яго завуць Дмітрый. Дмітрый, можна з вами паговорыць, калі ласка? Была інфармацыя пра тое, што нібыта вы кудысьці зніклі вось сёння, так, Ну, што вот нібыта... появился теперь, видите как. Понимаете, Вас в нашей затримливали? стране, чтобы появиться в нужном месте, надо сначала исчезнуть, иначе я бы точно здесь не появился. Понимаете как? Я ушел на дно, скажем так. Скажите, ці вы, вось некаторыя актывісты скардзіліся, што яны апошнімі днямі адчувалі за сабой, скажем так, сачэнне з боку міліцыі. Ці у вас была таксама такая ситуация? Нет, я уехал раньше, как бы я подготовился этот раз хорошо. После 8-го я этот урок хорошо усвоил, поэтому я не видел, чтобы за мной следили. Но я читал новости о том, что происходит. Вот про задержание Винярского, Афнагеля. Я знаю, что за людьми следили, что их прессовали. Я как бы не ожидал такой реакции со стороны власти. Все-таки мы делаем правильное дело, мы защищаем конституционный строй Беларуси, помогаем вот защитить суверенитет, в отличие от нашей власти, которая ведет себя так вот очень странно. Вот, так что, ну, я лично не ощущал ничего такого. Я знал, что будут следить, я знал, что необходимо определенную осторожность проявлять, и поэтому вот я здесь. Вядома, што некаторых выклікалі ў міліцыю, некаторых на гутаркі, некаторым пратаколы прыходзілі. У вас такога не было, вас не турбовали. Сейчас телефон, он у меня был давно выключен, и у меня пришло СМС о том, что уже Ленинский, по-моему, суд меня вызывает, за что-то там будет судить. 19-го у меня должен был проходить суд в Центральном суде, я вообще не знаю, какие результаты, правозащитники тоже ничего не публикуют. Надо будет потом поговорить об этом, что мне там дали, не в курсе. Прабачце, а судзіць калі будуць вас? Судить, вот сейчас давайте посмотрю. СМС из... Прыйшло СМС з міліцыі, блогеру, які называе Вот, сябе значит, Шэры суд Кот. Ленинского Нагадайце ваше района, прозвішча, калі ласка. Козлов Дмитрий, так. Дмітрий Козлоў. 30 декабря 2019 года к 12:30, Ленинский район. За удзел у акцыі. Тут не написано, за что административное правонарушение 2334. Это в протоколе будет написано. Это, я так понимаю, за 7-е. Потому что мне звонили, еще когда я был несколько дней назад в Полоцке, мне звонили и сказали, что из милиции вам надо явиться, там на вас протокол составляют за 7-е. Дзякуй вялікі. Вось так мы даведаліся, што вас будуць судзіць. Гэта быў блогер Дмітрый Козлоў. Тым часам ужо больш нашых калегаў тут стала. І не толькі калегаў, а ёсць і актывісты. Таксама мы бачым спадарыню Тацяну Северынец. Скажыце, калі ласка, як справы ў Паўла, дзе ён цяпер знаходзіцца? Наколькі я ведаю, таму што я была ў іх, прыехала спецыяльна, каб яго падстрахаваць, але мой хлопец уже збег. І наколькі я ведаю, быў на нейкіх яшчэ перамовах, і як падказваюць мне, што ён недзе на падыходзе. Спадзяюся, што ён прыйдзе сюды без перашкоды. Так што вот я бачу людзей, свята, святочную елку напярэдадні Новага года. Учора была добрая такая, як сказаць, добрая, трагічная, можа, дата, але тым не менш, это была дата, калі беларусы адчулі сябе народам, і я спадзяюся, што сёння беларусы таксама заявяць увесь голас пра тое, што інтэграцыя з вялікім братам нам аніяк не патрэбна. Мы невялікія, але мы горды беларускі народ, у нас сваё жыццё і свой шлях у гэтым жыцці. Так што жыве Беларусь!
Дзякуй за каментар. Гэта маці Паўла Северынца Тацяна Северынец, якая таксама прыйшла сёння на Кастрычніцкую плошчу паўдзельнічаць у акцыі супраць інтэграцыі з Расіяй. Яна паведаміла нам, што Павел Северынец неўзабаве таксама будзе тут. Тым часам паглядзіце, што ўжо удзельнікі пачынаюць паступова збірацца. Тут, канешне, пакуль што пераважаюць нашыя калегі-журналісты, аднак ёсць ужо і удзельнікі, і відавочна яны тут. Як мінімум, можна сказаць, пра два дзясяткі чалавек цяпер менавіта, скажем так, патэнцыйных удзельнікаў, тых, хто выглядаюць як удзельнікі, а не як сем'і з дзеткамі, якія прыйшлі на свята, а ёсць і сем'і з дзеткамі. Яны назіраюць, дарэчы, з вялікай цікаўнасцю за тым, што адбываецца тут. І хіба не ўсе разумеюць сутнасць, скажем так, гэтай падзеі. Павел Северынец падыходзіць да плошчы, пра гэта нам сказала ягоная маці. Тым часам я нагадаю, што учора праводзілі акцыю у гадавіну разгону плошчы 2010 Чырвонага касцёла прадстаўнікі анархічнага руху, а таксама экс-палітвязень Мікола Статкевіч праводзілі акцыю сваю. Яны расклалі там партрэты зняволеных па палітычных матывах, як яны лічаць. А таксама Мікола Статкевіч заявіў, што збіраецца балатавацца ў прэзідэнты, выстаўляць на выбарах у 2020 годзе сваю кандыдатуру. Пакуль што вось тыя нешматлікія актывісты раздаюць інтэрв'ю, і ніякага руху значнага не адбываецца. Я трошки нагадаю, як людзі пратэставалі 7-8 снежня. Тады Павел Северынец першы заклікаў людзей сюды выходзіць, і таксама кампанія «Свежы ветер». Але спачатку «Свежы ветер» з ініцыятывы «Свежага ветру» людзі ўсталі ўздоўж праспекту Незалежнасці у жывы ланцуг. А потым ужо з Паўлам Северынцам ды іншымі апазіцыянерамі яны прайшліся па цэнтральных плошчах гораду, былі тут на Кастрычніцкай, былі таксама на плошчы Незалежнасці, на плошчы Свабоды, на плошчы Куба-Коласа. Гэтае шэсце цягнулася 5 гадзінаў, і яно не завяршылася ніякімі інцыдэнтамі. Тады не было ніякіх затрыманняў, і ўвогуле міліцыя паводзіла сябе дастаткова лагодна. Чаго нельга сказаць пра наступствы гэтых акцыяў, таму што неўзабаве распачаліся пратаколы, распачаліся выклікі актывістаў у пастарункі, на гутаркі, і таксама і нашых журналістаў тэлеканалу «Белсат» выклікалі на так званыя прафілактычныя гутаркі у пастарунак. Пару дзясяткаў удзельнікаў, імаверна, цяпер ёсць. Некаторыя ўжо раскладваюць сцягі, чырвона-белы сцяг з пагоняй. Вось у чалавека гэта першы чырвона-белы сцяг, а вось ужо з'явіўся і другі таксама побач. І прагучаў упершыню на сёння тут, на гэтай плошчы, замест святочнай песні лозунг «Жыве Беларусь». Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Будет барахить Беларусь. Это пещерные, а я барахить вас не буду. Хотя посях это назывался для площади. Серый кот! Этот пещерный народ не стоит даже 1 копейки. Скажите, калі ласка, чаму вы сёння прыйшлі на плошчу? Там трошки глуховато, поэтому мне надо
Чому ви прийшли на площу сьогодні? Потому что это день оккупации, мне сказали. В интернете прочитала, что сегодня оккупация Беларуси. И в этот день. Вот. Потом будет следовать аннексия. И вы будете уже венчавать, Путина называть, ну не крымский, а белорусский. И краины вашей не будет. Вось такое меркаванне выказаў гэты чалавек, які прыйшоў сёння на плошчу. Я боюсь, пусть я посмотрю. Российской Федерации. Или что-то в этом роде. Поэтому я сложно, я не профессионал, не специалист. Ну, я по моим ощущениям... Вы пытались, чего пошел? К сожалению, плохо этого до конца не понимаю. Люди правильно 25 лет приучили не интересоваться политикой, не интересоваться, что происходит с жизнью в Беларуси. Хорошо, поэтому сложно это. В этот момент, я смотрю, 7-8, молодцы люди, вышли, было и достаточно много. Хотелось бы, чтобы все-таки белорусы встали и все отстояли свою независимость на этой площади, начиная с этой площади. А чому ви з таким недовіром ставитеся до ідеї незалежності? Вот все ж таки Лукашенко і чиновники, яны обіцяють, що буде полепшена економіка, що у Білорусі буде більше можливостей продавати свої товари на російський ринок, ціна на нафту, на газ буде знову для нас низька. Що вам не подобається? Я не верю в эти слова. Мы исторически, я уверен, что нужно дружить со всем миром. Нам заявляют, что у нас как бы с Россией дружбы, с Европой хорошие отношения. У нас плохие отношения. Пакуль прамаўляе блогер Максим Філіпович, Павел Северинец з'явіўся на плошчы. Добрый вечер, гаспадар Павел. Я прошу прабачэння, зараз мы просто вызначымся, дзе нам лепш становіцца. Можа быць, падалі ад елкі. Добра, шановнае гаспадарства. Просьба группы головы подвести аппаратуру рукавую. Можете сказать, как вы оцениваете сегодняшние переговоры? Мы супраць перамоваў Лукашенко и Путина. Они ведутся за спиной белорусского народа, тому мы супраць, и мы тут для того, каб выказаць свою позицию. То, что мы супраць. Добра, шановне гаспадарства, мы зараз пройдем трошки далей, каб не перашкаджаць тым, хто каля елкі. У мяне просьба, каб мы трошачкі ў той бок. Гаспадар Павел, скажыце, калі ласка, ці вы бачылі ўсе гэтыя сюжэты, якія дзяржаўныя СМІ паказвалі пра вас, што вы пра гэта думаеце? Яны казалі пра небяспеку шматразова. Што вы думаеце пра гэта? Я думаю, што гэта спектакль. Я думаю, што спрабавалі проста спалохаць людзей, каб прыйшло менш людзей, але людзей ужо шмат, яшчэ нават няма часу. Прывітанне, мамуль. Яшчэ няма часу, але людзей сабралося ўжо багата. Я думаю, што людзей сёння будзе шмат. Трошкі туды, але так. Чаму вы вырашылі? Бо праграма ж не падпісаная інтэграцыйная, няма як бы выніку гэтых перамоў. Паціху вось гэтыя дарожныя карты праклятыя, якія нясуць закабаленне Беларусі, якія несуць далучэнне Беларусі да Расіі, таму, канешне ж, мы супраць іх, і нават калі там не ўзгодненыя 3, альбо Расія там дасць пару мільярдаў крэдыту і ўрэшце рэшт усё ўзгодніць, это будзе азначаць продаж Беларусі па кавалках альбо гуртам. Мы супраць гэтага, натуральна. Скажите, калі ласка, ці будзе акцыя заўтра? Абвяшчалі, што будзе 21 снежня Пакуль яна таксама. стаіць у плане, мы давалі такое апавяшчэнне. Сёння мы параемся з арганізатарамі на працягу той акцыі, якая будзе адбывацца сёння. Вы казалі, што на выпадак гвалтоўных дзеянняў з боку ўладаў ёсць нейкі план Б, хаця б намікніце, што гэта за план? Пакуль што мы гвалтоўных дзеянняў не бачым, пакуль што не будзем і раскрываць. Дзякуй вялікі. Напоминаю, что в случае невыполнения законных требований сотрудников милиции вы будете привлечены к ответственности. Супрацоўнікі міліцыі толькі што прайшліся ўздоўж плошчы і сказалі, што акцыя гэтая не санкцыянаваная, а значыць, магчыма, што будуць нейкія меры прымененыя да ўдзельнікаў. Живе Беларусь! Живе! Напоминаю, что в случае невыполнения законных требований сотрудников милиции вы будете привлечены к ответственности в соответствии. Так, дорогие сябры, калі ласка, мы зараз стаім і чакаем. Стаім і чакаем, калі ласка. Мы супраць таго, каб... Организованное вами мероприятие не разрешено!
Еще раз убедительно просим вас разойтись. Напоминаю, что в случае невыполнения законных требований сотрудников милиции любого громадянина Республики Беларусь. Поймите, у нас нету демократии, противоречия, ваши права. Люди сказали міліціянтам, што яны тут не парушаюць закон, і такую невялікую спрэчку уступілі. Живи Беларусь! Тым часам міліцыянты абыходзяць вакол вось гэтую купку людзей, якая сабралася пасярод плошчы, і кажа, што акцыя гэтая несанкцыянаваная і што, магчыма, будуць прымененыя нейкія захады да людзей. Так, сябры, група дружыны. Да, група дружыны ёсць. Я протестую этом митинге. Адзін удзельнік прыйшоў у такім святочным строі, падаецца. А третьего ты берешь, Давайте разом со мной. Давайте, группа Соломон. Раней Павел Севярынец сказаў, што тут будзе забяспечаная група людзей, група удзельнікаў, якія будуць адказваць за бяспеку. Просим вас разойтись. Тым часам рух у бок палацу Рэспублікі, у бок ялінкі пачаўся. Цяпер каля сотні чалавек дакладна тут ёсць. Мы будзем сачыць за абнаўленнямі, за інфармацыяй, якую прадстаўляюць назіральнікі праваабарончага цэнтру «Вясна». Пакуль што паводле нашых прыкладных падлікаў гэта каля сотні чалавек, але Павел Севярынец сказаў, што, магчыма, гэтая колькасць будзе павялічвацца. Что с перамовамі? Сябры, тыя перамовы, якія вядуцца, ўжо сам факт іх. Это ёсць злачынства, дзяржаўнае злачынства. За спіной народа нельга размаўляць пра тое, каб прадаваць краіну. Таму мы супраць любых саюзаў з Расіяй, мы супраць любых дарожных картаў, мы супраць інтэграцыі, якая вядзецца. Мы супраць, і мы сёння пра гэта на поўны голас скажам. Супраць. Дзякуй, сябры. Так, чакаем усіх. Малады чалавек прыйшоў з такім крэатыўным плакатам, дзе напісана «Інтэграцыя, не смяшыце мою картошку». Скажыце, калі ласка, што вы хацелі сказаць гэтым вось плакатам, чаму не смяшыце? Гэтым плакатам я хацеў паказаць, прадэманстраваць Расіі і ў прыватнасці Пуціну тое, як убога выглядае яго жаласная спроба паглынання Беларусі. І я хацеў бы... Смешна мне таму, што расейцам трэба турбавацца не пра паглынанне чужых земляў, а пра тое, што ў іх адбываецца эканамічная і сацыяльная катастрофа, якая непазбежна прыведзе да распаду іх уласнай краіны. І я не баюся інтэграцыі. Я ўпэўнены, што даволі хутка мы станем сведкамі, наадварот, канчатковага распада Савецкага Саюза, і непазбежным следствам гэтага стане аддаленне Беларусі ад Расіі, ад расійскай культуры наогул і збліжэнне з Еўропай. Так што я прыйшоў сюды не таму, што я там баюся некага паглынання Расіі і Беларусі, а прыйшоў, каб падтрымаць тых, хто супраць інтэграцыі. І яшчэ адна важлівая думка пра ўсю гэту інтэграцыю. Вось наогул абмеркаванне любой інтэграцыі Расіі і Беларусі, паглыбленай, непаглыбленай, неважліва. Вось сам факт абмеркавання якой-небудзь інтэграцыі гэта ўжо дрэнная і трывожная прыкмета. Таму што еще ёсць час. Я проста упэўнены, што любому нармальнаму і сумленнаму, у першую чаргу, у адносінах да самого сябе чалавеку зразумела, што той напрамак развіцця, да якога патрэбна імкнуцца беларусам, гэта Еўропа. Еўропа раўно цывілізацыя. Пуцінская Расія гэта ідэалагічны вораг цывілізацыі і вораг цывілізацыі наогул.
Дякую вялікі за ваше меркаванне, дякую за ваш каментар. Тым часам я нагадаю, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы, на Кастрычніцкай плошчы ў Менску. Так, Гэты сцяжок, вось гэты сцяжок, тут крыху выцеў чырвоны колер, але ён у мяне з 1994 года, з першых выбараў. Я вельмі хачу, каб у нашай дзяржаве, у свабоднай Беларусі былі сапраўдныя выбары. скажыце, калі ласка, а вось вы прыйшлі на гэтую акцыю, вы бралі ўдзел заўсёды, вось апошнія 25 гадоў у акцыі. Магчымасці так, але я не выходжу на трыбуну. Ну, сілы не тыя, ўзрост не той. Але я праводжу заняткі, размаўляем па-беларуску. І бачу, што апошнія 2 гады у людзей знік з вачэй страх, калі я віталася па-беларуску. У людзей з'явілася цікаўнасць у нейкай ступені да чалавека у Мінску, да чалавека, які гаворыць па-беларуску. А ўвогуле я заўважаю, як наша мова беларуская цудоўна асімілюе рускую мову. Вось, поэтому нам трэба жыць у сваёй краіне. Як вас завуць, спадарыня? Мяне завуць Ядвіга. Спадарня Ядвіга, дзякуй вялікі за ваш цікавы аповед пра вось гэты чырвона-белы сцяжок, якому 25 гадоў, усяго на год малодшы за мяне сцяжок. А тым часам паглядзіце, калі ласка, колькі чалавек цяпер на плошчы, прыкладна некалькі сотняў ужо дакладна ёсць. Апошнім разам мы казалі, што больш за 100, і вось таго часу людзей стала больш. Цяпер мы бачым, што на плошчы таксама прыйшла спадарыня Алена Анісім, была дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, таксама старшыня таварыства беларускай мовы. Спадарыня Алена, скажыце, калі ласка, вось усё ж не была падпісаная гэтая дамова сёння, а людзі працягваюць выходзіць. Як вам падаецца, які лёс гэтых пагадненняў паміж Беларусю і Расіяй? Ці будзе яна ўсё ж падпісаная ў выніку, і якая будзе рэакцыя беларускага грамадства? На добрый толк палітыкі павінны зразумець, што народы не хочуць жыць так, як яны сабе мрояць у галовах, калі яны выбудоўваюць адносіны выключна пад сябе, забываючыся на інтарэсы нацыі, беларускай у дадзеным выпадку. І на добры толк гэтая дамова павінна быць скасаваная, а адносіны паміж Беларусю і Расіяй выбудоўваюцца так, як выбудоўваюцца з іншымі. З Польшай, з Германіяй, з Літвой, з Украінай і гэтак далей. Двухбаковыя дамовы – гэта самае тое, што працуе і тое, што рэальную роўнасць адлюстроўвае па ўсіх параметрах. Я прыйшла сюды, таму што мяне хвалюе не толькі лёс Беларусі як незалежнай краіны, але мяне хвалюе і лёс беларускай мовы, бо мы сёння бачым звужэнне яе па ўсіх параметрах, мы бачым пагрозу беларускай мовы ў сферы адукацыі. Мы вельмі мала чуем ад нашых прадстаўнікоў улады беларускую мову. І таму мы павінны бараніць незалежнасць і бараніць нашу культуру, у тым ліку нашу мову. Спадарня Алена, вы казалі, я памятаю, на паседжаннях апазіцыі пра тое, што вось тут мусяць быць насамрэч дэпутаты, дзеючыя дэпутаты мусяць быць тут. Што вы ведаеце пра стаўленне гэтых людзей да інтэграцыі з Расіяй, вашых былых калегаў? Ну, я толькі магу меркаваць тое, што адказваў спадар Андрэй Савіных. Ён сказаў, што мы нічога не ведаем пра пагадненні, гэта сфера палітыкі. Але шановныя дэпутаты забываюцца пра тое, што яны ёсць дзеячы палітыкі, яны палітычныя дзеячы. І няма чаго хавацца, а трэба выказваць сваё стаўленне. Бо калі ёсць Беларусь, яны ёсць як прадстаўнікі, хай сабе умоўна легітымнай заканадаўчай улады. Калі няма Беларусі, яны ніхто. І нельга растаптываць сваё я нават такім чынам. Дзякуй вялікі за ваш каментар. Спадарня Алена Анісім была дэпутатка Палаты прадстаўнікоў. А тым часам давайце падыдзем бліжэй да Паўла Северынца. Усё ж мітынг
пакуль што не распачынаецца паводле ягоных словаў. А 18:30 тут запланаваны пераход на іншае месца, на іншую кропку акцыі. Есть люди, яким потребна ночевка у Менску, и есть люди, які готовы предоставить свою ночевку удельникам з регионов, то калі ласка, падыходзьце таксама да мяне, прадстаўнік кансерватыўна-хрысціянскай партыі, правядзе запіс і удакладненне. Калі хтосьці патрабуе начлегу сёння на заўтра, то калі ласка, падыходзьце. Просьба хлопцаў, якія у нас гатовы удзельнічаць у дружыне, звярнуцца да Віталя. Вы бачыце Віталя, звярніцеся, калі ласка, ён размеркуе вас па двух групах і раскажа, што рабіць. Тыя, хто у нас займаецца бяспекай, абазначаныя вось такімі стужачкамі. Спадарства, зверніце увагу, у кого вось такая короткая червоно-белая стужечка, это группа бяспекі. Калі ласка, просьба выконваць рэкамендацыі гэтых людзей дзеля бяспекі і парадку. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Давайте правядзем невялічкую пераклічку, як мы гэта звычайна рабілі 7 і 8. Ці ёсць тут людзі з Барановичаў? Павел Северинец тим часом запитує, хто з яких регіонів приїхав. І ось молодий чоловік чомусь заклеїв собі вусни. І ми так розуміємо, що він не може потлумачити, чому він це зробив. Ні? З таким чином так само люди виказують свою незгоду, виказують протест. Сябры, я хочу вам поведомить, что до початку гэтай акцыі затрымана некалькі наших сябраў. І зараз я прапаную запатрабаваць свабоды для ўсіх тых людзей, якія знаходзяцца альбо на акрэсціна, альбо затрыманыя, знятыя з цягнікоў. Такім чынам, Урбановичу свабоду! Григенчи свободу! Винярскому свободу! Афнагелю свободу! Веремеенку свободу! Саранчукову свободу! Павел Северинец перелічває прозвища людей, які були затримані напередодні акції і у день самої акції, а потребує для їх найхутчішого визволення. Так. Да, скажите. Живи Беларусь! Ну, конечно, вы все ведаете, что у нас не только ГПшный режим, а лишь полицейская держава. Весь час идут новины, в Гродно отбылись суды. Веремеенку 30 базовых величин, Саранчукову 25, они на воле. Слава героям! Так, дорогие сябры, апошнюю інформацію про затриманих розповів Вячеслав Сілчик, а тим часом Павел Северинец координує проведення цієї акції. Повторюю ще раз, ми не перешкоджаємо батькам, дітям святкувати, що вони лічать потрібним. Але ми люди, яким болить факт здрадницьких і таємних перемовів на центральній площі Менску. У день гэтых перемовів ми збираємося виказати свій протест. Робимо це мирно, але рашуче. Тому що ми хочемо, щоб жила Білорусь. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Люди працягваюць знаходзіцца на плошчы з плакатамі, і вось тут чалавек прыйшоў з такім плакатам, дзе напісана ніякіх саюзаў з крамлёўскай бандай. Давайте з ім пагутарым. Можна, калі ласка, вам задаць некалькі пытанняў? Вось такія думкі прыходзяць удзельнікам акцыі. Можна, калі ласка, з вами пагаварыць? Скажыце, калі ласка, чаму вы лічыце, што вось Расія гэта вайна? Адкуль у вас узялося такое перакананне? С самого початку, калі бомбили Чечню и убили больше, чем 200 тысяч жителей этой страны, бомбили с самолетов, расстреливали с танков, работала артиллерия, град, убили больше 200 тысяч человек. При штурме Беслана погибло больше 300 детей. Это преступный режим. Потом этот режим напал на Грузию в 2008 году. Гибли грузины. Потом напал на Украину, забрал Крым. Это банда, настоящая банда. В Кремле организованная преступная группировка.
Понимаете? Российский народ в беде. И в эту беду тянут эту Беларусь несчастную. Понимаете? Дякую велике. Вот еще плакаты. Показывае свае плакаты нам спадар, і тут напісана ні акупацыю, ні аншлюсу. І таксама ёсць плакат, які намаляваў мастак Алексей Марачкін. Там роспись його. Він аж вочі закрив. Так, як кажуть, не глядячи, підписує. Тут працытаваная, дарэчы, нядаўняя цытата самога ж Лукашэнкі. Дружити треба з многими людьми і з країнами, але не так, щоб наша зникла незалежність. Вот, поэтому мы сегодня тут за незалежность Беларуси, за ее самостоятельность, вот что самое главное. Скажите, калі ласка, вось вы цытуеце тут самога ж Лукашэнку фактычна, гэта ж ягоныя, вы цытуеце тут словы Лукашэнкі, так? А скажите, калі ласка, чаму менавіта гэтую фразу вы абралі для сваёй працы, для гэтага плакату? Но ведаете что, это самая такая дурацкая фраза, вот, тут еще ёсць нехта верш написал, вот, тут написано: ты шестерка, а не туз, нахрена нам ваш союз? То есть тут такая как бы критичная ирония, вот, потому что он не выбирая гэтыя выразы, а вот так, что в голове, и вот, на самой справе, то он его притиснуть и будет подписывать, вот, все, что ему покажут. На жаль, так. Дякую вялікі. Тым часам я нагадаю, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе адбываецца ўжо цяпер акцыя супраць інтэграцыі з Расіяй. Тым часам вось толькі што анансавалі працяг акцыі. Нашего митинга в оборону незалежности будут подтягиваться регионы. Закликаю Медчуков перапосціць у сетках таксама 21-го 14 годин. Чекаю вас завтра таксама. Першие два митинга. Толькі што арганізатары анансавалі працяг акцыі заўтра 14:00 на гэтым жа месцы яна адбудзецца. І мае патребу да ночлега. Калі ласка, падыходзьце сюды, звяртайцеся да гаспадара Алеся. Тыя, хто могуць даць ночлег тым, хто з рэгіёнаў прыехаў, калі ласка, таксама падыдзіце. 7 і 8 мы 10 чалавекам дапамаглі такім чынам. Так што, сябры, тыя, хто з Менску, ёсць вольныя месцы, ёсць магчымасць прыняць людзей, просім вас дапамагчы. Сябры, а зараз я трошкі скажу пра тое, што будзе пазней. Мы павінны будзем у раёне 18:30-18:40 перайсці на месца правядзення мітынгу. Пакуль што ў нас збор на гэтым месцы. Мы збіраемся і чакаем людзей. Мы просім усіх, хто бачыць стрымы, мы ведаем, што это зараз десяткі тысячаў людзей. Просім вас, заклікаем адным словам: долучайся! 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 Мы плануем сегодня провести митинг с урочистыми спевами наших национальных гимнов. Мы плануем зачитать зварот кіраўніцы Рады Белорусской Народной Республики Івонкі Сурвілы. Мы плануем послухать депутатов незалежности, якія забеспечили для Беларуси незалежность. Мы плануем послухать лидеров партий и рухов, а таксама зладить пэўны вольный микрофон. Усё гэта будзе на месцы мітынгу, сябры. А зараз давайте гукнем, каб нас пачулі тыя, хто вакол і яшчэ не вырашылі далучыцца. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Давайте зробім яшчэ невялічкую пераклічку. Сябры, калі ласка, скажыце, хто удзельнічаў у акцыях 7-8? Падыміце рукі. Дякую, нас шмат. А хто прыйшоў без акцый 7-8? Хто не удзельнічаў? Ёсць такія? Падыміце рукі. Ёсць і такія, хто на сутках сустрэў я калісь Круткін. Я зразумеў, тут і тыя, і іншыя сябры.
Дорогие сябры, вельми просим вас не падавацца ні на якія правакацыі, калі раптам штосьці падазронае. Тут таксама ёсць і дзяржаўны сцяг, не толькі бел-чырвона-белы, але і таксама афіцыйны сцяг чырвона-зялёны. Давайте падыдзем да таго, хто яго трымае, і пагаварым з гэтым чалавекам. Добрый дзень. Тэлеканал Белсат, скажыце, калі ласка, чаму вы прыйшлі з дзяржаўным сцягам афіцыйным? У меня таксама і бело-чырвона-белы ёсць, а гэта не мой. Але вось гэта навошта вы ўзялі дзяржаўны сцяг? Все равно его перевернули. Так делать можно. Добра, хто-небудзь патлумачыць, навошта тут афіцыйны сцяг? Что вы хотели гэтым сказать? Магчыма, вы? Потому что люди, которые сейчас живут в Беларуси, возможно, не поддерживают оппозиционный блок, они, скорее всего, тоже против какой-либо интеграции, и, наверное, они тоже хотят независимости. Поэтому мы символизируем эту независимость как оппозиционного блока, наверное, так и государственного. Это не наш флаг, нам его подкинули. Вось маладзёны, якія атрымаюць афіцыйны сцяг разам з бел-чырвона-белым. Давайте паглядзім, якія яшчэ плакаты сёння ў людзей тут. Дарэчы, варта адзначыць, што вось мінулым разам на акцыях было даволі шмат моладзі, і цяпер таксама мы бачым, што ёсць вось гэтыя цікавыя вельмі маладзёны. Добрый вечар, тэлеканал Белсат. Скажыце, ці можна з вамі пагаварыць? Конечно, можно. Колькі вам гадоў, прабачце? 19. Добра, тады скажыце, калі ласка, вы прыйшлі ў нацыянальным строі, па-першае, зімой. Вам не холодна? Так. Так, але навошта вось вы так апрануліся, ды яшчэ мы бачым, што вы ў дзяржаўны сцяг загарнуліся. Што вы хацелі гэтым сказаць сваім выглядам? Ну, дзяржаўным сцягам мы тут усёй кампаніі як бы прыйшлі з усімі сцягамі Беларусі ва ўсіх іх іпостасях. Мы, па-першае, таким чынам хацелі паказаць едзіненне як бы людзей, якія нарадзіліся і пад чырвона-зялёным сцягам, і тыя, якія яшчэ памятаюць, і для каго з'яўляецца каштоўным бел-чырвона-белы. І па-другое, ну, чаму мы так сюды прыйшлі? Ну, гэта міні-сюрпрыз, і вы зараз убачыце. Мы ўбачым сюрпрыз. А скажыце, вы прадстаўляеце нейкую арганізацыю, рух? Так, ну я з'яўляюся чальцом за адзіночання беларускіх студэнтаў, ён таксама з'яўляецца чальцом беларускіх студэнтаў. Але з намі ёсць людзі, якія раней былі апалітычныя і некалькі месяцаў літаральна таму дазналіся ўвогуле аб тым, што існуе такая рэч, як інтэграцыя Расіі і Беларусі. Яны прыехалі разам з намі, студэнты з іншых гарадоў. А вы з Менску самі, так? Так. Як вас завуць? Стася. Добра, Стася, калі ваш сюрпрыз мы зможам пабачыць і дзе? А дзе яны? Я не ведаю. Ну, 10 хвілін праз 10-20. Тут, так? На гэтым месцы? На баку. Ага, добра, дзякуй вялікі, Стася. Ну вось дзяўчына нам сказала, што запланаваны нейкі сюрпрыз. Не толькі яна, але вось і сяброўкі яе прыйшлі ў нацыянальных строях. І тут ёсць і мы бачым і тыя твары, якія мы бачылі раней, знаёмыя дзяўчаты, з якімі мы гутарылі мінулым разам, нават з тымі ж плакатамі. Неўзабаве нешта будуць паказваць вось гэтыя дзяўчаты, нейкую імпрэзу падрыхтавалі паводле іх словаў, але праз 10 хвілінаў мы да іх абавязкова пастараемся вярнуцца. Тым часам паглядзіце, калі ласка, на сітуацыю цяпер на плошчы. Дакладна пра некалькі сотняў чалавек можна цяпер казаць, але мы будзем сачыць за інфармацыяй назіральнікаў праваабарончага цэнтру «Вясна» і падаваць вам самыя актуальныя звесткі. Цягні сюда, хлопцы. Скажыце, калі ласка, што распавядзіце падрабязней пра гэтую петыцыю. Бачым, што вы патрабуеце рэформаў у праваахоўнай сістэме. Калі можна, коротка, навошта гэта патрэбна людзям? Глядзіце, і мне была справа пра тое, што мяне падмануў прадпрымальнік адзін, так? Вось. Яны 4 месяцы мутузілі,
не давали мне отказу, и я написал скаргу. Значит, там отримався одного покарали, значит, позбавили премії, комусь винесли вимову. Нарешті, праз 4-5 місяців я отримав отказ, але я не певний, що він не сфальсифікований, тобто, що він не зроблений задньою датою. Ось, я злий на їх, і тому я, як демократ, потребую від їх ось гэтай рэформы. Гэтая рэформа вось патрэбная дзеля чаго? Вось калі ў двух словах, навошта? Ну, прынамсі для того, каб падняць заробак дактарам, лекарам. Замест высокіх заробкаў для сілавікоў вы маеце на ўвазе? Ну, сілавікоў тут, калі вы добра прачытаеце, то я прапаную скараціць іх. Скараціць да еўрапейскіх нормаў, адпаведна падвысіўшы іх патэнцыял, як па ведах, так і па практыках. Ну і, натуральна, абсталяванне. Без гэтага, я думаю, немагчыма, ну, я скажу, дасягнуць узроўня адпаведнага еўрапейскага. І вось дзеля гэтага вы патрабуеце рэформы. Як вас завуць? Міколай Арцюхоў. Міколай Арцюхоў, які патрабуе рэформы праваахоўнай сістэмы. Вось, як вы бачыце, людзі не толькі тут з такімі антыінтэграцыйнымі прыходзяць думкамі, але таксама прыносяць нейкую сваю заклапочанасць, нейкія свае сацыяльныя патрабаванні. Ну а тым часам моладзь спявае песні гурту «Брутто». Для тых, хто далучыўся да нашага эфіру, я нагадаю, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе адбываецца акцыя супраць інтэграцыі з Расіяй, якая ўжо цяпер сабрала некалькі сотняў удзельнікаў. Што датычыць дзеянняў міліцыі, то некалькі разоў яны папярэджвалі, што акцыя гэтая несанкцыянаваная, пасля гэтага кудысьці сышлі, і вось пакуль што ніякіх дзеянняў яны тут не прадпрымалі. Ну а мы працягваем сачыць за развіццём падзеяў на месцы. Я нагадаю, што вось дзяўчыны ў нацыянальных строях абяцалі нейкі сюрпрыз, таму мы так трошкі пільнуем, чакаем, што ж гэта будзе за такі сюрпрыз. І таксама зноў жа можна адзначыць вялікую колькасць маладых людзей і дзяўчат веку да 20 гадоў, якія былі мінулым разам тут. Паводле плану арганізатараў яны яшчэ чакаюць збору людзей, каб перайсці на месца, дзе адбудзецца непасрэдна мітынг, так сказаў Павел Савярынец ды іншыя арганізатары. Пакуль што пасярод плошчы вось такі эпіцэнтр, дзе стаяць усе палітыкі, а на ўскрайку больш моладзь гуртуецца. Ну і, канешне, шмат нацыянальнай сімволікі, бела-чырвона-белых сцягоў, сцягоў з пагоняй. Дарэчы, я таксама нагадаю, што спачатку мусіць адбыцца вось гэты мітынг, а потым яшчэ і шэсце па цэнтру горада. Паводле Паўла Савярынца гэта мусіла быць шэсце па праспекце Незалежнасці, па вуліцы Зыбіцкай да Нямігі, вяртанне
назад на Кастрычніцкую плошчу, і пасля чаго завершыцца яна мусіць жывым ланцугом. Гэта з таго, што казалі некалькі дзён таму. Мы будзем паведамляць вам, калі гэты план нейкім чынам зменіцца. Вітаем славный белорусский город Мазыр! Слава Мазыру! Удзельнікі з розных гарадоў Беларусі, якія прыехалі на акцыю, ладзяць такую пераклічку. Некаторыя нават прыехалі з выявамі сваіх, з гербамі сваіх гарадоў. Вось мы бачым Салігорск і Светлагорск тут. Таксама бачым Мазыр, Пінск, Бабруйск ды іншыя беларускія гарады. Скажыце, калі ласка, а дзе вось гэта той самы сюрпрыз, які абяцалі? Зараз будзе. Зараз будзе. Зараз будзе, так? Ага, вось абяцаюць дзяўчаты нешта, нейкі сюрпрыз. Ну і таксама нашым гледачам мы пастараемся, калі нічога іншага пільнага не будзе, пастараемся паказаць. Ну, тут вельмі шмат блогераў. Ёсць блогер Сергей Ціхановскі, гэта «Страна для жизни», таксама розныя іншыя блогеры. Тым часам з'явілася вось актуальная інфармацыя, што ў Гародні асудзілі апазіцыйных актывістаў, затрыманых ранкам. Далі Вадзіму Саранчукову 25 базовых, актывісту Ежы Григенча 10 базовых, а Сергею Верамеенку 30 базовых штрафу. Гэта больш за 700 рублёў. Цяпер яны на волі. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, ці удзельнічалі вы ў акцыях 7-8 снежня і чаму прыйшлі сёння? 7 снежня я стаяў у ланцугу, а сёння я стаю тут. Ну, мабыць, не буду стаяць у ланцугу пазней. І прыйшоў, таму што мне неабыякава за то, як будзе развівацца дальнейшае, скажем так, супрацоўніцтва нашых краінаў. И хотелось бы, каб мы засталіся на такой же адлегласці сяброўскіх стасункаў адно ад аднаго, як раней, а можна і нават трошкі далей. Дзякуй вялікі. Тым часам мы бачым, што на ўскрайку плошчы цяпер невялікая група людзей стаіць вакол людзей са сцягом, дзе бачны выявы серп і молат. Граница 1945 года, за что было заплачено 30 миллионов жизней. Потеряла территорию. Это 45 год. 91 год это был госпереворот 91 года. Вы все помните, да, как оно было? Ну, вы, может, и не помните, а я помню. Скажите, калі ласка, ці вы выступаете за інтэграцыю з Расіяй? Конечно. Я за единое отечество. А навошта гэта патрэбна Беларусі? Я в Беларуси живу, не в России. Давайте
Давайте мы, калі ласка, поговорим з вами. Телеканал Белсат. Мы вядзем жывы эфир. Скажите, калі ласка, чаму вы пришли на площадь сегодня? А что вы хотите выказать? Я пришел, во-первых, выразить на площадь, выразить свое мнение. Что я, например, против вот бело-красных-белых флагов. Видите, с каким я флагом вышел? Флаг Победы, который был водружен в апреле 1945 года над Берлином. Понимаете? Кто развязал Вторую Ну, войну? я вот с девушкой общаюсь здесь. Нет. Потом Я с не вами. могу говорить. Потом с вами Вы знаете, будем кто говорить. развязал вот эту войну, о которой вы гордитесь, победу не? Надо с ними разговаривать. Подробно на вас не развязали. Развязал Сталин вместе с Гитлером. Да. Это сказки. 29 Это числа был сказки. подписан пакт. В 1938 году еще был заключен. Скажите, калі ласка, вы некую организацию представляете? Я представляю свое мнение. Я за интеграцию, я за единое отечество с России и Белоруссии, потому что за эти границы отечества они были отданы 30 миллионов жизней наших дедов, прадедов и отцов. Понятно? А вы сегодня хотите это раздербанить. В 91 году раздербанил Горбачев с компанией Яковлев, Шеварнадзе, потом этот Зюганов, которого сейчас КПРФ возглавляет. Он также участвовал в ликвидации Советского Союза, так же, как и Горбачев. Прабачце, калі ласка, але у вас вось тут ёсць лаготип НОД. Гэта организация такая российская. Народно-освободительное движение, да, оно есть везде. Вы являетесь чальцом его. Оно, вот это национально-освободительное движение, оно зарегистрировано в уставе ООН еще в 1945 году. Иосиф Сталин Виссарионович тогда заявку подал, и оно есть в уставе ООН. И любой народ, я просто объясняю, любой народ, который попал под оккупацию, а наш народ, это один народ России и Беларуси, попал в оккупацию в 91 году. Прабачце, як вас зовут? Ну, назовіться. Вадим. А можна ваше прозвище довідатися так само? Зачем? Ну, може, ви некий відомий діяч? Нет, я не ведомый деяч, нет. Меня зовут Вадим. Так вот, Добрый, Вадим. 91 год был госпереворот, нас раздербанили, как сказал президент вот в последнем своем обращении, да, вы смотрели, что Беларусь была оторванный кровавый кусок от Советского Союза, кровавый кусок, подчеркиваю, понимаете? И один народ, одно государство, одно отечество. Тобто ви хочете, щоб Білорусь і Росія були одною державою? Конечно, конечно, да. Дякую за ваше міркування. І тут Едуард Пальчес, блогер так само ёсць. Добрый вечар, Эдуард. Вось тут такі грамадзянін кажа, што ён выступае за адзінства Расіі і Беларусі. Што пра гэта? Давайте, можа, адыдзем, потому что там гимн Советского Союза грае. Да. Так, давайте трохи адыдзем. Уже был, короче, провокатор Дед Мороз. Ну, это может даже искренне какой-то, те самые сталинисты или кто хотели здесь. Марш начинается. Так, тим часом марш починається. Давайте, магчыма, гаварыць паралельна. Эдуард, давайте говорить параллельно с вами, коли ласка. Давайте идти и говорить, добро? Я тут просто друзей потерял, поэтому, ну... То мы вернемся до коментару з Едуардом Пальчесом. Ён шукае своих сяброў. Тим часом починається шесте. Як ви можете побачити, що напереді йде молодь, не тільки з червоно-білими стягами, але й з стягами, де вияви гербов різних городов. Быў тут на плошчы чалавек, які казаў, што ён выступае за аб'яднанне Расіі і Беларусі. З ім мы пагутарылі, як вы маглі бачыць, а пасля да яго падышоў блогер Эдуард Пальчес. Да каментару з Пальчесам мы абавязкова пастараемся вярнуцца. Тым часам шэсце ідзе па праспекце Незалежнасці. Раней Павел Северынец сказаў, што шэсце гэтае пройдзе па вуліцы Зыбіцкай да Нямегі, але вось мы бачым, што людзі пайшлі па праспекце Незалежнасці. Яны скандуюць незалежнасць, ды іншыя лозунгі «Жыве Беларусь», яны вельмі шмат з сабой прынеслі нацыянальнай сімволікі. Мы будзем гаварыць з людзьмі, па меры таго, як будзе працягвацца гэтае шэсце. Давайте
Тым часам паглядзім, дзе Павел Севярынец. А вось мы бачым Паўла Севярынца, і ён цяпер ідзе на пачатку калоны. Рухацца павольна і спакойна, каб да нас маглі далучыцца. А таксама заклікаем усіх, хто побач, далучайся, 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 далучайся. Спадар Павел, скажыце, калі ласка, які план, куды ідзе шэсце? Незалежнасці мітынг. На плошчу Далей Незалежнасці. шэсце па горадзе, так. Дзякую. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Павел Севярынец толькі што сказаў, што шэсце будзе рухацца па праспекце Незалежнасці у бок плошчы Незалежнасці, дзе і адбудзецца мітынг. Раней пра плошчу Незалежнасці нічога не паведамлялася, але вось цяпер быў такі план агучаны. Заставайцеся з Белсатам. Я таксама нагадаю, што вы можете сачыць за ўсімі падзеямі на нашым сайце belsat.eu, а таксама ў нашых соцсетках. Далучайцеся. Мы працуем у Менску на акцыі супраць інтэграцыі з Расіяй. Зямлі! Волі! Зямлі! Волі! Жива Беларусь! Жива Беларусь! Жива Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Павел Севярынец заклікаў перасоўвацца шэсце па ходніках, ісці арганізавана. Я нагадаю, што калона ідзе ў бок плошчы Незалежнасці, дзе адбудзецца мітынг. Незалежнасць! Незалежнасць! Сябры, далучайцеся! Паход у Макдональдсе пасля ўдзелу ў шэсці за незалежнасць — это класны план на вечар! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Давайте похлопаем в ладони! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Добрый вечар. Скажыце, калі ласка, чаму вы ўдзельнічаеце ў гэтай акцыі, што вы хацелі сказаць сваім плакатам? Я хочу сказать, что у нас зараз вельмі вялікую ролю грае расійская прапаганда, і нам трэба нешта рабіць з медыйнай прасторай, таму што гэта надта ўплывальна. Людзі не ведаюць праўды пра Расію, пра тое, што там 20 мільёнаў бедных, гэта ў краіне з нафтай, гэта такі сорам. Гэта 21 стагоддзе, і па сённяшні дзень гэтыя людзі не змаглі дасягнуць ніякага поспеху, яны бачаць толькі навіны, і яны думаюць, што там усё добра, але гэта не так. І вось я лічу важна, каб людзі разумелі, што гэта хлусня, па-першае, а па-другое, каб людзі далучаліся, бо мы можам чагосьці дасягнуць толькі калі нас будзе шмат. Як вас завуць? Марыя. Дзякуй вялікі, Марыя. Адна з удзельніц пагаварыла з намі і патлумачыла, чаму прыйшла сёння пратэставаць супраць інтэграцыі. Я нагадаю, што тым часам шэсце рушыць па праспекце Незалежнасці ў бок плошчы, дзе чакаецца, што і адбудзецца якраз мітынг. Пакуль што дакладная колькасць удзельнікаў удакладняецца, і калі яна стане вядомая, мы абавязкова паведамім вам. Вось як нам стала вядома, больш за 200 чалавек бяруць удзел
у гэтым шэсце, якое цяпер рушыць па праспекце Незалежнасці. Добрый вечер, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, чаму вы вырашылі паўдзельнічаць у гэтай акцыі? Я люблю свою краіну, вельмі люблю свою радзіму. Мои продкі змагаліся за яе незалежнасць, і гэта моя грамадзянская пазіцыя. І я верую, што толькі людзі могуць зрабіць, каб краіна была вольная, незалежная. Як вас зовут? Меня зовут Францішка. Францішка, скажите, калі ласка, ці можа, на вашу думку, паўплываць на нешта вось такое вулічнае шэсце, вулічная акцыя, ці гэта неяк паўплывае на рашэнні палітыкаў? Ну, гэта складана мне сказаць, але яшчэ раз паўтаруся, што гэта мой грамадзянскі абавязак быць і трымацца гэтай пазіцыі. Канешне, калі людзі будуць выходзіць і паказваць, што яны не баяцца, то гэта павінна неяк паўплываць, даже можа не на вырашэнне гэтай сітуацыі, а хаця б на людзей, якія жывуць побач. А вы прыйшлі з вашай дачкой сёння? Да, з дачкой і з маці. З дачкой і з маці. Адразу 3 пакаленні бяруць удзел у шэсці супраць інтэграцыі з Расіяй. Скажыце, калі ласка, як вы дзіцяці тлумачыце, што адбываецца? Ну, мы беларусы, у нас гэта ў крыві, нам не трэба тлумачыць, таму што моя мама гэта апозіцыянер, які змагаўся яшчэ ў 90-е 25 год, і яна казала: дачушка, ну, спадзяюся, што вы будете жыць у вольнай краіне. І, конечно, я не хочу, каб маё дзіця жыла я хочу, каб яна жыла ў незалежнай краіне і была шчаслівая. Я змагаюся за яе будучыню ў першую чаргу. Дзякуй вялікі. Скажите, калі ласка, спадарня, як вас зовут? Тамара. Спадарня Тамара, вось вы хадзілі таксама з дачкой на мітынгі ў 90-е. Цяпер дачка ходзіць са сваёй дачкой. Якія адчуванні у вас ад гэтага? Што вас усё ж не дало плёну гэтае змаганне? Вы знаете, что плен он может прийти зненацку. Я лечу, что все равно треба змагаться. Трепыхаться, что надо. Конечно, мы в такой роспачи, потому что я думала, что я им зараблю державу, которой они будут гонориться, будут жить тут заможно, и это у меня не атрымалася, но может у них атрымается все-таки побудовать тот дом, який мы хотели бы, чтобы у нас был этот дом, а не задворки вот этой империи, которая все разрастается. Мы за свой дом. Дзякуй вялікі за каментар. Вось такая цікавая у нас з намі пагутарыла сям'я, 3 пакаленні на шэсце ў Менску супраць інтэграцыі з Расіяй. Больш за 200 чалавек бяруць удзел у гэтым шэсце. Вельмі шмат нацыянальнай сімволікі. І вось з новага, з таго, чаго мы не заўважалі на папярэдніх акцыях, ёсць і людзі, вельмі шмат людзей з рэгіёнаў, якія прывезлі выявы гербоў сваіх гарадоў. Абяцала моладзь нейкі перформанс, казалі дзяўчаты ў нацыянальных строях, што нешта будзе, але ўжо пачаўся рух па праспекце і не паспелі мы, на вялікі жаль, вам гэта паказаць, але, магчыма, яшчэ пакажам. Добрый вечер. Вось мы бачым групу моладзі ў такіх цікавых касцюмах. Скажите, калі ласка, что вы робіце, что адбываецца ўвогуле у вас? Мы с товарищами создали компанию по поддержке белорусских политзаключенных, называется «Диссидент Бай». И сейчас мы пришли осветить жизнь нескольких из них. Это Баранович, Жемчужный, Никита Емельянов, Вадим Бойко и Илья Воловик. Покажите нашим гледачам улётку, магчыма. Людей палізняволенымі, і гэты значок яна вызначае тое, што ў нацысцкіх лагерах так меркіравалі палізняволеных палітычных дысідэнтаў. Таму мы выкарыстоўваем гэты значак. Ну і як мы ведаем, гэта спасылка да таго, што ў беларускіх турмах дагэтуль маркіруюць зняволеных рознымі колерамі. Ну і мы збіраем дапамогу і суадносна дапамагаем людзям. Дзякуй вялікі. Гэта прадстаўнікі анархічнага руху, якія прыйшлі таксама са сваёй мэтай на гэтую акцыю. И нагадываем, что Лукашенко диктатор.
Дозвольте. Добрый вечер. Можем с вами поговорить, так? Тяжко мне говорить, горло моцно болить. Олег, что ты хочешь? Вось Уладзімір Някляў таксама бярэ ўдзел у акцыі супраць інтэграцыі. Скажыце, калі ласка, ніякія дамовы не былі падпісаныя, а людзі ўсё адно выйшлі, пра што гэта сведчыць? Что значит домовы не подписанные? Кто вам сказал, что там подписанное, что там не подписанное? Сказалі, што 3 дарожныя мапы засталіся няўзгодненыя. Дорожные мапы по газе, по нафте и по податках не подписанные. Але ж не про іх размова. Это сказали тое, што цікава Лукашенко. Па сутнасці, дзеля гэтага ўсё і круціцца, каб халяўную займець нафту, халяўны газ і сысці ад тых падаткаў, якія прапановвае Расія. Але ж Путін перад тым ясна сказаў, што не будзе вам ні нафты, ні газа, пакуль вы не падпісіце пагадненні па наднацыянальных структурах уладных. Сказано абсалютна ясна. І тут людзі ідуць, якія разумеюць, што без гэтага сапраўды нічога там не будзе за непагадненнямі, а падпісанне таго, што патрабуе Путін, гэта страта нашай незалежнасці, страта Беларусі. Вось гэта людзі это разумеюць, яны сёння выйшлі. А каму галава забіта гэтай прапагандай нашай? Прычым прапагандай такой здрадніцкай, подлай, як быццам гэтыя людзі, якія нам дуруць галовы, не тут жывуць, у іх няма дзяцей, і з імі нічога не будзе. Дзякую вялікі. Уладзімір Някляў, паэт і палітык, даў нам каментар пра тое, чаму людзі ўсё ж выходзяць, нягледзячы на тое, што інфармацыі пра падпісанне дамоваў паміж Беларусію і Расіяй сёння яшчэ не было. Людзі скандуюць ганьба, як вы можаце пачуць, і не проста ганьба, а ганьба КДБ. Такія словы можна пачуць ад удзельнікаў акцыі сёння на плошчы, на праспекце Незалежнасці. Цяпер мы з прыступкаў будынку КДБ пакажам вам, колькі людзей бяруць удзел у шэсці. Была інфармацыя, што іх больш за 200, ну і сапраўды можна сказаць, што па прыкладных падліках іх сапраўды больш за 200 дакладна. Мы повинны испытать! Где Захаренко? Где Захаренко? Где Захаренко? Где Захаренко? Где Захаренко? Где Завадский? Где Завадский? Где Завадский? Где Красовский? Где Красновский? Где Красковский? Кто забил Олега Бибинина? Кто забил Веронику Черкасову? Кто забил Арнольда Печерского? Кто забил Александра Зайцева? І колькі ще та установа, яка знішала ще в Советском Союзе десятки миллионов людей, та нелюдскость будет протягиваться и будут гучать ненавистные всем народам Европы гуки КГБ. Кольки это будет тягнуться? Ганьба! Вячеслав Сіўчык толькі што каля будынку КДБ агучыў імёны зніклых палітыкаў і запытаў, дзе гэтыя зніклыя людзі. Людзі скандуюць ганьба каля цэнтральнага ўваходу ў КДБ. Паслухаем, што кажа Павел Савярынец. Собраліся ў Піцеры дзеліць Беларусь. І ў гэты дзень чекіста хай не думаюць яны, што святкуюць сённяшні стан сваю перамогу. Давайте яшчэ раз гучна скажам ім: ганьба! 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 Павел Савярынец сказав,
сказаў, што сёння святкуюць прафесійнае свята, дзень чэкіста, і ў гэты дзень ён цяпер, як вы можаце пачуць, і патрабуе адчыніць архівы КДБ. Адбываецца ўсё гэта каля цэнтральнага ўваходу ў будынак КДБ. Некалькі сотняў чалавек скандуюць ганьба. Службы бяспекі з назвай КДБ. А гэта будзе, таму што жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Рушым далей! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Калона працягвае рух. Я нагадаю, што ідзе яна ў бок плошчы Незалежнасці, дзе запланаваны мітынг, які план пасля гэтага яшчэ Павел Севярынец не агучваў. Працягвае ён прамаўляць у гукаўзмацняльную апаратуру, а тым часам больш за 200 чалавек ідуць па праспекце Незалежнасці. Наши баллоны, сябры, классное рэха от стенов КДБ и Министерства внутренних справ. Пляской мулатки. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Беларусь! Будовы і пустка, а написано стапаж і ліквідацыя астравцу. Ну, ведаеце, я лічу, што гэта непарыўна з незалежнасцю звязана, бо там зацікаўлена больш всего Расія, а не Беларусь. Беларусь, наадварот, заўсёды былі супраць, і нашы навука, акадэмія навук, усе былі супраць. Толькі Мясніковіч прасунуў з Лукашэнкам астравец і настаялі на гэтай пляцоўцы. Дзякую вялікі, што патлумачылі. Вось вы бачыце, што не толькі супраць інтэграцыі, але і супраць іншых праблемаў актуальных беларускіх выйшлі людзі пратэставаць сёння. Варта адзначыць, што ідуць яны, як і ў минулы раз, арганізавана. Яны спыняюцца на ходніках, на чырвонае святло не ідуць, чакаюць зялёнага. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, ці ёсць сярод вашых знаёмых прыхільнікі інтэграцыі з Расіяй? По-русски можно? Нет. Ни среди знакомых, ни среди коллег, ни среди родственников. Никого. Даже люди, которые любят Путина, все-таки понимают, что нам это абсолютно не нужно, и это будет огромный минус для нас, для страны, для независимости. Ну, мы видели ситуацию на Украине. Это аннексия, как правильно говорят. То есть это не интеграция, это делают люди сверху, которым выгодно что-то еще оторвать от нас. А якім вы уяўляеце сваё жыццё, калі ўсё ж адбудзецца гэтая інтэграцыя, калі адбудзецца у нейкім фармаце аб'яднання двух краін? Што вы зробіце? По-хорошему набраться опыта и уехать. Как многие молодые люди и специалисты делают. Ну, то есть учиться, работать и уехать. Ну, да, жаль, но придется. Чым вы займаецеся? Я инженер. А вось ваши коллеги что кажут, что думают? А мои коллеги сейчас на корпоративе. А вы тут на акции. Як вас зовут? Илья. Дякую, Илья, за ваш коментар. Вось такія цікавыя думкі можна ад моладзі пачуць. А таксама мы бачым, што адзін з удзельнікаў акцыі прыйшоў з партрэтам Юрыя Захаранкі, зніклага міністра ўнутраных спраў Беларусі, зніклага ў 99-м годзе, выкрадзенага і ніколі не знойдзенага і забітага. Скажыце, калі ласка, чаму вы прыйшлі менавіта вось з ягоным партрэтам на сённяшнюю акцию? Во-первых, здравствуйте. Что могу сказать? Вырос в Республике Беларусь, да, высшее образование, не можем себя реализовать. Большинство моих сокурсников, одногодок,
Мы просто подаемся в рабочей специальности, переезжаем в ту же Россию, в Польшу, уезжаем работать, а в то же время не можем себя реализовать. Хотя многие заканчивают с красным дипломом, в том числе и я. У меня красный диплом, а я не могу. Я сейчас иду работать просто дальнобойщиком, обычным дальнобойщиком. Почему Виктор Захаренко? Да потому что с этого все началось. Вот. Я не знаю, что сказать. Ну, может быть, просто передать привет всем своим знакомым и сказать, что «Живи Беларусь!» Дякую за каментар. Люди прийшли з плакатом зніклага палітика Юрія Захаренкі. До речі, вельмі гучнай была тэма гэтай апошні тыдзень, пасля таго, як Deutsche Welle выпусціла фільм з прызнаннямі былога байца СОБРу, які казаў, што ўдзельнічаў у забойстве Віктора Ганчара, Анатолія Красоўскага, і распавёў акалічнасці гэтай гучнай справы канца 90-х, якая зноў стала рэзананснай, і яе абмяркоўваюць беларусы ўвесь гэты тыдзень. Для тых, хто далучыўся да прагляду нашай трансляцыі, я нагадаю, што 6 прыкладна у некалькі сотняў чалавек рухаюцца цяпер па праспекце Незалежнасці ў бок плошчы Незалежнасці, ўжо амаль дайшлі. Дзе адбудзецца мітынг. Чакаецца, што там менавіта адбудзецца мітынг, запланаваны Паўлам Северынцам, абвешчаны Паўлам Северынцам. Што будзе пасля, мы абавязкова даведаемся. Вельмі гучна людзі скандуюць «Жыве Беларусь». Проста калі побач ідзеш, ад гэтых воклічаў нават не чуваць і ўласнага голасу. Проста каб вось нашы гледачы разумелі, што гучаць гэтыя воклічы вельмі актыўна. Людзі вельмі актыўна скандуюць лозунгі «Незалежнасць», «Жыве Беларусь» і вось то, які чуеце цяпер. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, што вы хочаце гэтым плакатам сказаць? То бок вы супраць Лукашэнкі пратэстуеце, а не супраць інтэграцыі? Ну, ведаеце, Лукашенко гэта, на мою думку, гэта як ён старшыня акупацыйнай адміністрацыі, так бы мовіць. Чаму вы так думаеце? Я так думаю, таму што ён яшчэ з 90-х гадоў хацеў здаць незалежнасць Беларусі. Гэтая сітуацыя дасягла піка ў 99-м годзе, але Ельцын сышоў, прыйшоў Пуцін і працэс затармазіўся на некаторы час. А зараз усё гэта аднавілася. Скажыце, калі ласка, што вы будзеце рабіць, калі Беларусь і Расія, вось, напрыклад, пры негатыўным сцэнарыі аб'яднаюцца? Ну, не ведаю, мабыць, далучуся да некага партызанскага руху, калі ён будзе. А вашыя равеснікі што пра гэта думаюць, што кажуць? Ну, ведаеце, на жаль, моладзь, ну, у меня такое ўражанне складаецца. Моладзь такая вельмі пасіўная, ну, але ёсць людзі, якія хочуць пераменаў, якія будуць нешта рабіць для гэтага. Дзякую, вялікі дзякую. Дарэчы, варта нагадаць, што моладзь актыўна бярэ ўдзел у антыінтэграцыйных пратэстах, у пратэстах супраць аб'яднання з Расіяй. І гэтая моладзь прыносіць вельмі крэатыўныя плакаты самаробныя. Мы працягнем з імі гутарыць абавязкова. Ды не толькі з імі, а з усімі ўдзельнікамі. З цытатамі Караткевіча і Якуба Коласа прыйшлі гэтыя людзі на акцыю. Дазвольце з вами пагаварыць. Тэлеканал Белсат. Можна, калі ласка, запытаць, чаму вы абралі менавіта гэтую цытату Караткевіча і спачатку агучыць яе? Выбірай быць пасрэднасцю на мове суседа або нічым значным на сваёй. Чаму абралі гэтую цытату менавіта з Караткевіча і чаму Караткевіч? Караткевіч з'яўляецца сімвалам Беларусі і таму
символом свободы нашей краины, и тому мы его и выбрали. Так само зараз. Так, дякую вялікі, дякуй. Нам вось патлумачылі, што вырашылі абраць цытату з Владзіміра Караткевіча, славутага беларускага пісьменніка. Не ўсе нават адразу могуць патлумачыць, чаму яны гэтую цытату абіраюць. Магчыма, гэта нейкае такое жаданне цытаваць класікаў беларускай літаратуры, якое гэтай моладзі ідзе з сэрца. Скажите, Петреба, как белорусы воевали в Сирии, так те нет! Как белорусы воевали в Ливии за интересы Кремля? Как белорусы воевали на Донбассе против украинцев? Как белорусы воевали в інших кнопках планеты? Вітаю вас, шановні глядачі. У ефірі телеканал Белсат, і ми ведемо прямую трансляцію з Мінську. Зараз ми на площі Незалежності, де проходить акція протесту супроти інтеграції Росії і Білорусі. Колона, яка рухається з Костричинської площі, вже дійшла до площі Незалежності, де зараз мусить відбутися мітинг. Тим глядачам і тим
нашим прихильникам, які бачать нашу пряму трансляцію, яка довжиться вже 2 години у живому ефірі. Я нагадаю, що з вами працювала Катерина Андреєва, велике дякую їй. Зараз з вами буду я, Галина Бакунчик. І я нагадаю, що зараз тут відбувається. Коротко для тих, хто тільки долучився до нашого ефіру. Сёння ў Санкт-Петербургу сустракаюцца кіраўнікі России и Беларуси Александр Лукашенко и Владимир Путин, каб абмеркаваць пагадненні для паглыбленай беларуска-расійскай інтэграцыі. Вось за таким вельмі размытым, з такой размытай вельмі фармулёўкай хаваюцца такія малавядомыя ўвогуле факты, паводле якіх будзе адбывацца гэта інтэграцыя. Вельмі коротко нагадаю перадгісторыю. Яшчэ з верасня міжурадавыя групы распрацоўвалі 31 дарожную мапу па уніфікацыі беларуска-расійскага пагаднення ў галіне мытнага падатковага заканадаўства, адзіных энерганосьбітаў, адзінай крыніцы энерганосьбітаў, гандлёвага заканадаўства і многіх іншых. Але гэтыя звесткі вельмі храналагічныя, вельмі неразгорнутыя, яны вядомыя толькі з расійскіх крыніцаў. У Беларусі гэта інфармацыя, на якіх падставах, на якіх умовах адбываюцца распрацоўкі гэтых дакументаў, што гэта будзе азначаць для Беларусі, для народу. Усё гэта застаецца да гэтай хвіліны таямніцаю. Усё, што вядома на гэту хвіліну, вядома ў асноўным з расійскіх крыніцаў, перадусім са СМІ. Нагадаю таксама, што 7 і 8 снежня Лукашенко і Путін спатыкаліся ў Сочі і Маскве, дзе мусілі узгадняць гэтую 31 гэту дарожную мапу. Але падпісанне гэтых дакументаў не адбылося, наколькі вядома. І нібыта яны не прыйшлі да нейкіх пагадненняў, і зараз яны сёння ж сустракаюцца ў Санкт-Петербурзе, каб гэтыя пагадненні ізноў шукаць. Некалькі дзён таму кіраўнік Расіі на сваёй прэсавай канферэнцыі рабіў такія заявы кшталту: Расія не можа далей датаваць эканоміку Беларусі, гэта было б незразумелым, і не можа яе падтрымліваць праз зніжкі на газ. І калі Беларусь хоча танных энерганосьбітаў, значыць яна мусіць падпісваць адпаведныя беларуска-расійскія інтэграцыйныя пагадненні з наднацыянальнымі органамі. І вот гэтая заява, яна супярэчыць заяве таго ж расійскага міністра, які казаў, што нібыта Беларусь і Расія ствараюць адну эканоміку у розных дзяржавах. Эксперты ў галіне паліталогіі і палітыкі сцвярджаюць, што ў свеце яшчэ не існуе такога суб'екта міжнароднага права, як дзве дзяржавы з агульнай эканомікай. Таму гэтыя звесткі ўсе вельмі супярэчлівыя, і сапраўды па гэтай хвіліну незразумела ўсё ж такі, якія пагадненні будуць падпісаныя ці плануюцца быць падпісанымі і на якіх умовах. Александр Лукашенко заяўляў толькі тое, што, маўляў, мы не хочам ад Расіі ніякіх зніжак, ніякіх саступак, адзінае, мы хочам роўных умоваў. Ну, якія роўныя умовы, то ўжо было зразумела заявы Пуціна і заявы яго міністра, што адна эканоміка і наднацыянальныя органы. Гэткім чынам адмыслоўцы ў галіне палітыкі, эканомікі кажуць так, што ехаць на падпісанне такіх умоваў, гэта ўжо ганьба, гэта ўжо кабала для Беларусі. Ну, тым не менш, дэлегацыя накіравалася і у Санкт-Петербургу, і там нейкія перамовы адбываюцца. Я працягну эту гаворку, але зараз скажу, што калона прыйшла на плошчу Незалежнасці. Тут на прыступках Чырвонага касцёла тут ёсць людзі, але астатняя калона рушыць далей, бліжэй да плошчы насупраць дому ўраду, скандуючы незалежнасць.
Таксама коротко скажу, што зараз адбываецца вось тут на гэтай плошчы ў гэтай калоне. Яшчэ колькі дзёнаў да сённяшняга дня, да 20 снежня, арганізатары акцыі пратэсту, а гэта каля 15 апазіцыйных дэмакратычных партый і рухаў, яны правялі такую нараду, дзе вырашылі, што яны арганізоўваюць такія два планы, план А і план Б, які наказалі на правядзенне гэтай акцыі. План А, які будзе рэалізоўвацца, калі супрацоўнікі сілавых структур не будуць замінаць яго правядзенню гэтай акцыі. Ну і план Б на выпадак, калі ўсё ж такі пачнуцца нейкія рэпрэсіўныя дзеянні. Ну, як бачым, сёння рэалізоўваецца план А. Людзі сабраліся бесперашкодна на Кастрычніцкай плошчы. Было некалькі інцыдэнтаў не вельмі сур'ёзных, у тым выглядзе, што супрацоўнік міліцыі вельмі настойліва патрабаваў усіх разысціся, а пасля незвычайны персанаж у выглядзе Дзеда Мороза правакаваў многіх людзей на нейкія дзеянні, але людзі быстра схамянуліся хутка і не сталі ўступаць у перамовы. Гэткім чынам усё абышлося без сур'ёзных інцыдэнтаў. Там адбылася пераклічка, і як стала зразумела з яе, ось такімі настроямі тут людзі ёсць. Так вось Павел Свярыніц, які тут адзін з лідараў, адзін з арганізатараў, ён правёў такі пераклічку, што ли, ці перагук такі з людзьмі, якія прыехалі. Аказваецца, што тут прысутнічаюць людзі з многіх гарадоў Беларусі, і ён таксама заклікаў прысутных патрабаваць вызваліць людзей, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Напярэдадні сённяшняга дня акцыі пратэсту былі затрыманыя Денис Урбанович, Евген Нафнагель, Максим Вінярскі. Многія людзі асуджаныя на розныя штрафы, на розных памераў штрафы. Як сказаў Павел, на плошчы Кастрычніцкай сабралася спачатку купка людзей, пару сотняў чалавек, але цягам шэсця людзей далучаецца ўсё больш і больш, як гэта звычайна здараецца. Так вось, паводле назіральнікаў, зараз тут прысутнічае 1600 чалавек. Людзі маюць шмат бел-чырвона-белых сцягаў. Бачыце, моладзь нясе расцяжкі, такая моладзь за незалежнасць. Ёсць нават бел-чырвона-зялёныя сцягі, але зараз мы паразмаўляем з моладзю, якая тут ідзе. Добрый дзень. Белсат у эфіры. Калі ласачка, скажыце ваши пачуцці зараз. Што ваш плакат означае? Он означает вполне разумное требование, что молодежь хочет незалежности, хочет независимости, потому что например, я считаю, что российское образование — это не то, к чему надо стремиться. Поэтому у нас множество есть плюсов того, что мы именно Беларусь. У нас идет Болонский процесс, когда Россия пытается от него избавиться, и обучение происходит вполне отсталым методом. Поэтому... Я зараз падышла, чаму менавіта к вам, к маладым людзям, бо часта закідваюць, што маладыя людзі мала цікавяцца. Кажуць, мы па-за палітыкай, да? Што вы пра гэта можаце сказаць? Ці сапраўды моладзь па-за палітыкай? К сожалению, есть такая тенденция, что да, потому что люди боятся. То есть я, например, учусь в Европейском гуманитарном университете, и я понимаю, что с моими взглядами, возможно, меня бы отчислили бы из Белорусского университета. И поэтому людям, которым просто нужна корочка, просто нужно пожить на этой земле, как говорится, им проще уйти из политики, не участвуя в всем этом. Недавно прочитала отличное выражение, что спросили, а в какой концлагерь мы едем? Извините, я не интересуюсь политикой, то есть это очень характеризует ситуацию сейчас. У нас просто идет отрицание, что политика везде, а это так. Дякую вялікі, дзякуй. Хацела б яшчэ паразмаўляць з маладымі людзьмі. Перайдзем на гэты бок, так. Тут яшчэ адзін малады чалавек. Тут яшчэ адзін малады чалавек, так. Хацела бы вам таксама пытанне задаць. Ваша калежанка, якая нясе плакат, кажа, што
моладзь баіцца ўдзельнічаць. Ці нармальная эта сітуацыя ў краіне, калі моладзь баіцца? Насамрэч не, але ж, як мы бачым, тут шмат моладзі, і моладзь ўсё ж такі не настолькі баіцца, і моладзь гатова прыйсці і выказаць сваё меркаванне і выказаць сваю незгоду з тым, што па сутнасці краіну прадаюць, і тое, што зараз Беларусь спрабуюць далучыць у склад Расіі. Ну, як мы бачым, тут шмат моладзі, моладзь выказваецца супраць. Дзякуй вялікі, дзякую. Зараз мы падыдзем да цэнтру калоны. Зараз Павел Севярынец прамаўляе да прысутных, і мы падыдзем бліжэй, каб паслухаць, што говоряць лідары, што говоряць актывісты пра далейшую хаду. Добрый день. Скажем про наших коллегов, які отримали по 15 суток. Евгену Стагелю свободу! Максиму Ярскому свободу! Денису Урбановичу свободу! Ну, як я ўжо казала, лідары заклікаюць не забываць тых людзей, якія ўжо пацярпелі ў выніку пратэстаў, якія атрымалі штрафы, былі зняволеныя за ўдзел у акцыях пратэсту 7-8 лістапада. Групу спеваў падыходзіць сюды і пастарацца мы дапаможам узвесці на гэтую імправізаваную трыбуну. Гэткім чынам тут распачынаецца мітынг, адна з такіх асноўных частак гэтай акцыі. Яна планавалася так, як яна праходзіць так, як планавалася. Ад Кастрычніцкай плошчы людзі прайшлі праспектам Незалежнасці сюды да плошчы Незалежнасці. Тут плануецца мітынг з удзелам, як сказаў Павел Севярынец, дэпутатаў, дзе мусіць быць вольны мікрафон. Пасля людзі рушаць па вуліцы Немезя, Забіцкай, назад на Кастрычніцкую плошчу. Там мусіць адбыцца ланцуг неабыякавых людзей уздоўж праспекта. Ну, але пра гэта пазней. Зараз будзем глядзець, што адбываецца тут на плошчы. Дорогие собраты, тут уже несколько тысяч человек, людей больше, чем было на Кастрычніцкай площади. И все те, кто зараз бачат нас про стрімы, все те, кто нас чують, треба, каб яны долучилися. Долучайся! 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 Падчас сённяшняй акцыі вельмі шмат сцягоў з розных гарадоў Беларусі. Як ужо казала моя калежанка Кацярына Андрэеў, сапраўды, людзі прыехалі і прэзентуюць свае гарады сваёй прысутнасцю. Просім сюды, просім на наш імправізаваны пастамент, на нашу трибуну. Калі ласка, падыходзьце. Ну а мы пакуль што коротко і ясна скажем, дзеля чаго мы сабраліся. Ніякіх союзаў з імперскай Расіяй! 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 Союз с Россией, война и Галича! Не войне! Не Галичи! Не России! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Беларусь перусім! Пакуль людзі збіраюцца і чакаюць спеўную групу, пакуль чакаюць дэпутатаў, я так разумею, Верхоўнага Савета, якія здабывалі гэтую незалежнасць. Мы зараз падыдзем і паразмаўляем з людзьмі. Тут вельмі шмат ёсць, як я ўжо казала, людзей з розных гарадоў, розных рэгіёнаў Беларусі, але таксама меншыкоў, людзі, якія палітыкаў, вядомых асобаў. Тут недавно быў Владзімір Някляеў, тут бачылі іншых людзей, якія займаюцца палітыкай, якія з'яўляюцца аднымі з арганізатараў.
Мы починаем. Будзем слухаць выступоўцаў і будзем размаўляць адначасна і з людзьмі таксама. Беларускі палітык, які першы закликал белорусов до супротива заключения ганебных домовов, заключения всяких союзов с имперской Вячеслав Россией. Сівчик першы бере слово. Один из лидеров белорусской христианской демократии Павел Северинец. Дорогие сябры, перед тем, как мы начнем наш митинг, послухаем кіраўніцу нашей державы у выгнанні, послухаем депутатов незалежности, лидеров политичных партий. Давайте мы разом помолимся простой молитвой до Господа Бога, який створил гэтую Украину и гэтую землю. Молитва «Ойче наш» на площади Незалежности. Я ў гэту хвіліну яшчэ адзначу, якая абстаноўка зараз тут на плошчы Незалежнасці, якая была на плошчы Кастрычніцкай і на плошчы Кастрычніцкай, і тут на Незалежнасці усталяваныя магутныя калонкі, з якіх гучаць спевы. Так не бывае штодня ў Менску. Сёння не святочная ноч, не навагодняя, тым не менш вельмі гучна, настолькі, што вельмі цяжка чуць адзін другога тут людзі. Людзі толькі чуюць мікрафон, які ў руках арганізатараў. Паміж сабой людзям вельмі цяжка дачуцца і даразумецца. Вось такім чынам улады вітаюць і сустракаюць удзельнікаў акцыі пратэсту. Зворот старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонка Сурвілы до удзельнікаў мітынгу 20 снежня 2019 года. Дорогие суродзічы, Зараз Павел Северинец зачитывае ліст ад старшыні Рады БНР Івонкі Сурвілы. Калі Беларусь заявила ўсяму свету про свое жаданне быць незалежнай дзяржавай. Усе гэтыя 100 гадоў мы вядзем барацьбу супроць шавінізма, імперыялізма і тыранію, якія прыходзяць да нас з усходу. Тысячи людзей пролілі сваю кроў і ахвяравалі сваімі жыццямі за тое, каб Беларусь стала незалежнай дзяржавай. Мы не маем права отдать ворогам тое, что наши продки завоевали такой дорогой ценой. Мы не маем права отдать нашу незалежность. Павел Северинец зачитывае ліст старшыні Рады БНР Івонкі Сурвілы. Тым часам сюды падходзіць палітыкі. Толькі што прыйшоў Мікола Статкевіч, які падымаецца вышэй да выступоўцаў, які таксама будзе браць слова. Бачым, людзі трымаюць партрэт Юрыя Захаранкі, зніклага. Нагадаю, што людзі, ідучы праз будынак КДБ, гучалі ганьба і патрабавалі адказаць, дзе Завадскі, дзе Захаранка, дзе Ганчар, дзе Красоўскі. Тут працягваюць працаваць таксама супрацоўнікі спецслужбаў, якія ўсё фільмуюць, але не ўмешваюцца ў хаду падзей. Таксама няма людзей у форме. Гэта так, такім чынам акцыя адбываецца так пры умоўным спакоі. Паслухаем Павла Северинца. Сергей Антончук. Перадае слово Сергею Антончыку, якраз таму дэпутату незалежнасці, які здабываў гэту незалежнасць у Верховным Савеце 12-13 склікання. На гэтым будынку была наша пагоня і вісеў, лунаў наш белы, чырвоны-белы сцяг. Калісьці мы разам з вамі узнавілі нашу краіну, за якую змагались сотні пакаленняў беларусаў. І сёння над нашай краінай навісла смяротная пагроза. Беларусь – гэта краіна для беларусаў, для ўсіх тых беларусаў, якія столькі гадоў чакалі свой дом.
якія мы разом з вами будували, так ці можем мы отдать свой дом чужинцам, ці можем мы допустить, каб сюди і на наших пляцах играла мурка, и на наших пляцах пьяные русские бандиты гвалтили наших жанчын. Ці можем мы гэтага допустить? Нет! Я уже не молодой человек, я не думал, что через 25 годов зноў паўстане пытанне про нашу краіну, про нашу незалежнасць. Але все павінны ведаць, что сёння тут авангард, але завтра тут будет целое войско. И весь народ поднимется за нашу краіну, потому что это конституционный обовязок кожного человека. Сёння тут стаять шмат міліцыянтаў, шмат перапранутых людей. Але ж і іх гэта таксама Беларусь. І іхныя детки ходят у наши школы, і іхныя дети ходят у наши садки, и мы ходим разом с ними. И я хочу бы нагадать им, что отбывалось у інших країнах, які будували і які змагали за свою країну. Виходили мільйони людей, і тоді ви, які зараз ховаєте за свої приказы, ганебные приказы, будете с нами. И вы будете тут выступать и казать, что вас заставляли это робить. Так памятайте, что это часы обовязково хутка надойдут. Апошняе, что я хочу сказать, калісьці мы закладывали в подмурок нашей незалежности добрую белорусскую конституцию. Мы вот подмурок зрабілі накірунок у бок Європи. Ми зробили достатково добре законодавство. І ми повинні вже за 25 років розквітнети країна. Але знайшовся чоловік, який привів сюди ганебний, галечний русский свет. І гэты русский свет, гэта окупація, яка працягваецца уже амаль 25 років. Ми гэта повинні припинити. Так давайте чекать, отчувать себя господарями на своей земле. Мы господари, мы повинны поводить себя годно, емко, мы повинны разуметь, что мы тут господари, а яны наши слуги. И дай Бог, наступят часы нашей свободы и нашей перемоги. Хай живе наша країна, живе Беларусь, живе наш рух. Сергій Антонович, депутат Верховного Совету 12-13 скликання того Верховного Совету, тих Верховних Советів, які затверджали декларацію державної незалежності Білорусі, які зараз виказують таке міркування, що тяжко уявити, що през 25 років після здобування цієї незалежності знову стоїть питання її страти. Узначальваў апозицию Белорусского народного фронту у Верховном Совете, які одним з перших распрацоўваў і адстойваў законы незалежной Беларуси. Навуковец, полиглот, громадский деяч и политик, депутат незалежности Левон Баршевский. Вітаю площу свободных людей. В этом будинку мы принимали Конституцию. Сегодня некоторые забывают читать эту Конституцию. Конституцию Беларуси нема ни слова про союзную державу. Заключение домов с таким текстом есть антиконституционным актом. Мало того такой формулировки нема в Конституции Российской Федерации. Заключение за спинами людей, за углом домовы 1999 года еще отрымая свою правную оценку. Мы, однако, люди послухмяные, мы служим Конституции незалежной державы. Я голосовал за первые два раздела. В одном из разделов написано черным по белому, что державные органы Республики Беларусь дзейнічаюць публічна, што грамадства павінна ведаць пра дзейнасць
дзяржаўных органаў, і яны падсправаздачныя народу. Ці выконваецца гэта сёння, скажем так, ці не? Мы читаем у Конституции Республики Беларусь. Республика Беларусь незалежная, унитарная, суверенная держава. Ці выконваюць улады до конца гэта положение, так ці не? Мы читаем у Конституции Республики Беларусь артикул 57, частка 1. Оборона Республики Беларусь обов'язок і священний долг кожного громадянина Республики Беларусь. Ці боронять нас належним чином, скажите так ці не? Мы обороним Конституцию, обороним нашу незалежность, обороним наш суверенитет, так ці не? Закончу словами, які написав наш неумиручий пророк Янка Купала. Живе Беларусь! Живе! Я нагадаю, что телеканал «Белсат» вядзе прамую трансляцию з акцыі пратэсту супраць падпісання беларуска-расійскіх інтэграцыйных дамоваў. Гэтая акцыя распачалася сёння о 18 гадзіне на Кастрычніцкай плошчы Менску і зараз продолжается тут на плошчы Незалежнасці, дзе бяруць слова дэпутаты Верховнага Савета 12-13 склікання, людзі, якія стваралі гэту Рэспубліку Беларусь, стваралі яе законы, яе канстытуцыю, яе школы, яе вышэйшыя навучальныя установы. Только что промовляў Леон Баршевскі, Сергей Антончык. Зараз слухаем Павла Севярынца ізноў. А таксама той чалавек, які шмат гадоў правёў у турмах, ва ўціску, у галадоўках дзеля Беларусі. Лідер вулічных пратэстаў у Беларусі Мікола Статкевіч! Дякую, Павел. Дякую, сябры. Сябры, над нашей краиной нависла погроза аннексии. Краина, коли сутыкается значно больше моцным ворогом, мае шанец выстоять только тады, коли она гуртуется и объединяется. Коли краина перетворяется в крепость. Самая великая небеспека сдачи этой крепости — это здрада. И самая страшная здрада, коли здрадник комендант крепости, коли он везе таемные перамовы, каб за гроши сдать крепость. Тогда одиное уратование, один шанец уратовать эту крепость — это повесить здрадника на городских воротах. Инакше не. Шановні сябры, об'єднати білорусів зараз може тільки одно – переміни. Переміни до лепшого, до нормального життя у нормальній, незалежній, вольній країні. Зараз подавляюча більшість білорусів хоче перемінів, хоче, щоб ця влада зійшла. Ми тільки тоді здолеємо уратовать нашу країну, коли ми об'єднаємося більшістю. Тие, хто за лепше життя, тие, хто за то, як Лукашенко сійшов, тие, хто за незалежність. Сябры, каб Беларусь жила, мы повинны отхилить злодея, здрадника и забойцу от улады. Живе Беларусь! Микола Статкевич. Політик Микола Статкевич, один з кандидатів у депутати, один з кандидатів у президенти 2010 года,
Ровно 9 гадоў таму учора тут на гэтай плошчы ён таксама прыйшоў выказаць салідарнасць з усімі палітвязнямі Беларусі, з тымі людзьмі, якія пацярпелі 9 гадоў таму падчас выбару прэзідэнта Беларусі 2010 году, калі адбылася масавае збіццё грамадзян тут на гэтай плошчы Незалежнасці. Тых людзей, якія выйшлі пратэставаць супраць фальсіфікацыяў на выбарах, які адбываюцца ў Беларусі. Слухаем Рыгора Кастусёва. Уважаемые сябры, дозвольте усім нам напередодні Нового года, напередодні колядов пожадать моцного здоров'я, пожадать моцы у боротьбі за незалежність нашої країни, пожадать наших поспехов у 2020 году. Бо 2020 год – это год стагоддя Слуцького збройного чину. Амаль 100 год тому назад наши предки узнались на оборону незалежности нашей краины. И сегодня мы при необходимости повинны повторить их подвиг. Мы повинны быть готовы оборонять нашу незалежность, наш суверенитет до апошнего. Коли спотребится, то мы повинны готовы и взять зброю у руки, как оборониться от навали с усходу. Ми повинні бути готові до всього. Сьогодні існує погроза нашої незалежності, сьогодні існує погроза продажі нашим білоруським керівництвом, так званим, нашого суверенітету. Але ми тут. І я думаю, що в наступному році нас буде у сотні, у тисячі більше, у тисячі раз більше, ніж сьогодні ми тут. Нас будуть сотні тисяч, нас будуть мільйони. І ми оборонимо нашу країну. Живе Білорусь! Нагадаю, що це був Рыгор Кастусёв, старшиня партії Білоруського народного фронту. Дорогі керівники партії, коли ласка, мітинг протягується. Акція мусить доўжыцца до 20 гадзіне вечора. І рыхтуемся рухаться. Неўзабаве пасля мітингу ми пойдем по вулицях нашого Менску. Зараз перед вами выступить один з керівників консервативно-християнської партії БНФ, один з лідерів оборони Куропатов, чоловік, який створав своїми руками народний меморіал у Куропатах, Олесь Чахольський. Шановні сябри, я ще раз скажу, що ми дійничаємо законно, згідно артикула 57 Конституції Республіки Білорусь. Оборона Білорусі є священний долг і обов'язок кожного громадянина Республіки Білорусь. Ті, хто діє супроти нас, той, хто складає протоколи, садить людей на сутки, уже здійснив злочинство по артикулу Криминального кодекса за здраду родине, здраду державе. Это от 10 до 20 годов со штрафом або до штрафа. Тому я мушу попередити тих людей, які в погонах, які займають відказне становище, відказні посади, що переслід людей, які оборонять нашу країну, незалежність нашої країни, ненавито так буде каратися. Недовго зосталося. Думайте, ви потім не кажете, що вам треба було кормити ваші сім'ї, а тим людям, що тут стоять, що сидять, не треба кормити сім'ї, не треба. Так, вот так. І не чекайте потім, як кажуть, літості. Тому що зараз у вас є вибір. Чи виконувати загади, як виконує загади Павліченка, по загаду Шейманов, Сівакових і так далі. Чи у вас є вибір, як кажуть, включити мозги і стати побач з народом. Тому що канає гэта Російська імперія. Разваливается. У них идут так само процессы развала.
сканае яна. Все гэта мы хутка убачым. Але мы з вами павінны гуртавацца, ствараць групы народнага супраціва па ўсёй Беларусі, каардынаваць сваю дзейнасць. Запомніце, актыўная меншасць будзе заўсёды вырашаць, а пасіўная большасць чакаць. Таму мы з вами актыўныя людзі, і не глядзіце, што нас кажуць там 1000, 2, 10, 100. Нас сотни, миллионы, которые подтримливают нас и в душе, и в сердце, але покуль что боятся. Тому люди дорогие, наша вся задача сделать так, как люди это не боялись. Да мы бороним свое. 30 кастричника 1988 года у Куропатов был поднятый 1-2 стяги. Вот этих святых наших червоно-белых. Мы с вами 22 листопада у Вільні бачили націю, 1000 стягів, самоорганізовану, дисципліновану європейську націю. Ми з вами європейці, а не гэта арта. Тому наш шлях у цивілізований світ, а не у світ темрі. І ми з вами гэта намаганне повинні прикласти. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! І тепер ще об'ява. Завтра, 21-го, о 14 ми протягнем гэту мітинг. Закликайте сябров. Нас повинно бути ще більш. Ми не здадим Беларусь. А як і казали попередні наші виступовці, то ми, коли ласка, коли полезуть, то сустрінем кулей. Живе Беларусь! Живе! Митинг на Костричновской площади у 14 годин. Всех запрошаю, протягиваем нашу оборону. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Сябры, яшчэ некалькі выступаў, спевы, і я хочу зараз даць слово мужнай дзяўчыне, якая падчас шматлікіх пратэстаў у Мінску упоровень з мужчынамі становілася для того, каб абараняць незалежнасць. Сустаршыня партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Ольга Ковалькова. Прывітанне ўсім, вы можете похлопаць. Я похлопаю сёння кожнаму з тых, хто сёння прысутнічае на гэтай плошчы. І дзякую вам усім за тое, што вы маеце мужнасць выходзіць змагацца за нашу свабоду. Дзякую усім! Сёння мы выйшлі і змагаемся за суверэнітэт і незалежнасць дзеля нас саміх, дзеля гэтых людзей, якія сёння сочаць за намі, дзеля людзей, якія працуюць у гэтых будынках, бо калі наша краіна будзе незалежнай, мы ўсе будзем жыць лепш. Гістарычна так склалася, што ніколі мы не сябравалі з Расіяй, мы заўжды з імі змагаемся за нашу незалежнасць. Ніколі нам танна мы не здабывалі гэту незалежнасць танна, але мы павінны казаць сёння, што мы выступаем за незалежнасць. Згодна артыкулу 3 Конституції, носьбітам суверэнітэта з'яўляецца беларускі народ. Беларускі народ сёння не абірае ўладу. Той чалавек, які 20 гадоў гандлюе суверэнітэтам Беларусі, не абраны беларускім народам. Мы яго не абіралі. І мы павінны сёння казаць, што мы выступаем супраць інтэграцыі з Расіяй. Але мы выступаем за добрыя стасункі з усімі суседнімі краінамі, з якімі мы мяжуем. Мы выступаем за тое, каб Расія таксама была вольнай краінай, каб там таксама не панавала дыктатура. Мы выступаем за тое, каб у Беларусі не было дыктатуры. Каб усе мы маглі сябраваць, маглі гандляваць, але каб нас не захоплівалі. Таму што я асабіста супраць інтэграцыі з Расіяй, таму што мы бачым гістарычна Прыднестроўе, Грузія, Абхазія, Украіна. Гэта краіны, з якімі Расія вядзе агрэсіўную палітыку, якая воюе з странамі, суседзямі. Я асабіста не хачу, каб Беларусь
сябравала і мела інтэграцыю з Расіяй. І сённяшнія ўсе перамовы, дарожныя мапы, перамовы з Пуціным, гэта ўсё нелегітымны працэс. І беларускі народ павінен сёння казаць, што мы супраць інтэграцыі з Расіяй. І гэта можа зрабіць кожны. Сёння тыя людзі, якія мужныя выйшлі на гэту плошчу, гэта крок. Але кожны, хто сёння бачыць нас праз экраны, можа зрабіць таксама свой унёсак. Крэатыўныя акцыі, сацыяльныя сеткі, выказвайце сваё меркаванне. Улады Беларусі і Расіі павінны бачыць, колькі нас, колькі тых людзей, які выступаюць за незалежнасць. І давайте мы ім гучна скажем: незалежнасць! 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 Дякую, і ми обов'язково переможемо і диктатуру, і Росію, будемо вольним народом. Білоруський народ заслуговує бути вольним народом! Працює. Жадаю всім доброго настрою і нехай Новий год принесе нашій країні нового президента. Конституція дає нам право виказувати своє міркування. І ми сьогодні його виказуємо для тих, хто нас глядить, і для білоруської влади, яка так само повинна вірити, що ми супротив інтеграції з Росією. І ми супротив підписання домовок, мапок і інших перемовок. Дякую всім і доброго настрою. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Для наших гледачоў я нагадаю, што мы знаходзімся на плошчы незалежнасці ў Менску. Дзякую вялікі маёй калезе Галіне Абакунчык, якая была з вами. І цяпер, паводле падлікаў назіральнікаў, на гэтай плошчы знаходзіцца 1600 чалавек. Людзі слухаюць прамоўцаў, якія выступаюць вось цяпер за маёй спіной на прыступках. Такі імправізаваны мітынг. Таксама арганізатары абвесцілі, што 21 снежня заўтра а 14:00 акцыя пратэсту пачнецца о 14 гадзіне. Месца тое ж, Кастрычніцкая плошча. План далейшы будзе яшчэ высвятляцца, мы абавязкова пагутарым з арганізатарамі. Ніякіх затрыманняў пакуль што тут не было, мы не заўважылі ніякіх інцыдэнтаў з міліцыяй, хаця яна ёсць, вядзе аператыўную здымку, людзі ў цывільным прысутнічаюць, аднак без здарэнняў. Гучыць святочная музыка, паўсюдна святочная ілюмінацыя, але ў гэтую святочную ілюмінацыю яе, можна сказаць, што ну, канешне, не затмеваюць, але разам з ёй тут вельмі шмат бел-чырвона-белых сцягоў. Вялікая колькасць нацыянальнай сімволікі, людзі ў бел-чырвона-белых сцягах, яны імі ахутаныя, яны трымаюць іх на вудах і працягваюць прамаўляць спікеры. Магчыма, я прапаную вам паслухаць, што ж яны кажуць, а таксама працягнем гаварыць з удзельнікамі. Таму што яшчэ далёка не ўсе пытанні, якія мы ім задалі, не ўсе пытанні, якія мы хацелі задаць, мы паспелі задаць, і бачым, што збіраюць подпісы за нешта. Добрый вечар, тэлеканал Белсат. Распавядзіце, калі ласка, што гэта за збор подпісаў?
Это сбор подписей за мою петицию. Я хожу уже тут другую годину. Вы ж уже брали. Так, ми з вами вже говорили. Гэта чалавек, які хоче реформувати правоахоўную сістэму. А, до речі, колькі людей підписалися за гэта? Ну, уже, может, человек 80. Ужо чалавек 80 гаспадара Міколы падпісаліся пад ягонай петыцыяй пра рэформу. Давайте працягнем гаварыць з людзьмі. Добрый вечер, телеканал Белсат. Вы пришли ўсёй сям'ёй, так? Да, так. Скажите, калі ласка, ці бачыце вы адрозненне паміж сённяшняй акцыяй, якая вось ужо імаверна падыходзіць да завяршэння, ці бачыце адрозненне паміж сённяшняй і той, што была 7-8 снежня? Ну, амаль я не бачу людзей, шмат іх, наколькі больш, чым было 7-го. Але думаю, што добра, што людзі прыходзяць і выражаюць сваю незгоднасць з сённяшнімі событиями. Прабачце, не ўсё ведаю. Гаварыце, як вам зручна, гаварыце, як вам зручна. І, ну, думаю, што акцыя за незалежнасць нашай краіны, яна павінна быць і павінна, не раз яшчэ людзі павінны выходзіць. І адрозненне ад 7-го, ну, мабыць, людзей больш, чым было 7-го. Так, і так. гэта добра. Сапраўды больш, іх 1600. Скажыце, калі ласка, вось вы прыйшлі з сынам, а як вы яму патлумачылі, куды вы ідзеце, навошта гэта патрэбна ўсё? Ну, мы следим за событиями и, как говорится, в первых рядах. Мы и собирались идти, и пришли, и будем приходить. Дазволіце запытаць меркаванне вашага сына. Як вас завуць? Роман. Роман, скажыце, калі ласка, ці хочаце вы, каб вось Беларусь і Расія, як вы хочаце, каб яны ўзаемадзейнічалі? Якімі мусяць быць стасункі паміж гэтымі краінамі? Ну, если смотреть на историческое вообще, ну, в историческом плане, то мы видели огромное количество войн, огромное количество конфликтов, которые приводили к потере независимости других стран. Советский Союз, например, тот же, который, будем так говорить, уничтожил, не уничтожил, а поставил на колени огромное количество народов и наций, которые по сегодняшний день остаются с колен. Например, белорусы. Мы до сих пор не можем подняться и начать нормальное развитие, начать европейскую интеграцию. Поэтому я считаю, что конфликта с Россией не должно быть, но мы должны, да, мы как-то, ну, в экономическом плане может быть возможно какая-то взаимодействие, но в плане интеграции, конечно, нет, никогда. Дякую вялікі, Роман, за ваше меркаванне і вам, і вашим бацькам, што з намі пагаварылі. Працягнем гаварыць з удзельнікамі акцыі. Бачым, што тут значная колькасць моладзі, як была і мінулы раз. Добрый вечар, телеканал Белсат. Дазвольце з вами пагаварыць, калі ласка. Скажыце, калі ласка, ці вось гэтая акцыя, на вашу думку, эфектыўная у тым фармаце, у якім яна праходзіць? Ну, у маім фармаце можа больш, ці мне больш падабаецца ланцуг незалежнасці, чым вось гэта акцыя, але ну, гэта лепш, чым нічога не рабіць. Я лічу, на мою думку. А што думаюць вашы равеснікі, вашыя сябры, што яны кажуць пра інтэграцыю з Расіяй? Для іх гэта добра, ці нейтральна, ці кепска? На жаль, мае равеснікі, якіх я знаю, мае, можа, знаёмыя, то яны зусім не маюць ніякіх думак на гэтую тэму, яны не інтарэсуюцца. А як у вас узніклі гэтыя думкі? Чаму вы заклапаціліся гэтай тэмаю? У мяне такая была сям'я заўсёды. Мой тата, мама, то я ўжо, калі была маленькая, то мы заўсёды хадзілі на акцыі ў гародні, калі ў нас адбываліся. То... Вы з гародні прыехалі сюды? З гародні, так. А ці маеце намер заўтра ўдзельнічаць у акцыі таксама? Ну, думаю, што так. Дзякуй вялікі. Мы абавязкова працягнем гаварыць з людзьмі, але перш давайте паспрабуем патрапіць да эпіцэнтру гэтага мітынгу. Паспрабуем прайсці. Дазвольце, калі ласка. Живе! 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 Беларусь! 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 Все столицы
света. Беларусь – незалежная країна. И так будет. Живе Беларусь! Живе! Дорогі сябри, перед тим, як ми пойдем, я прошу вас достать вот такие паперы с текстами белорусских национальных гимнов. У кого они есть, покажите. Поднимите, коли ласка. Есть, мы бачим. Зараз ми з вами виконаємо той гімн, який гучав 100 років тому. Скажите, коли ласка, куди люди збираються йти після этого? Куди збираються йти після этого? Не памятаю. Ён сказал, я не памятаю. Так, яшчэ вось паводле Паўла Северынца працягнецца шэсце, мы будем сачыць за гэтым, але вось цяпер людзі будуць выконваць нацыянальныя гімны, тэксты раздрукаваныя ёсць у людзей. Вось пакажыце, калі ласка, так, гэта і пагоня, гэта і ваяцкі марш, ды іншыя песні, якія будуць людзі цяпер выконваць. Мы выйдем синими родами на вольный, родный, свой простор. Хай воля вечно будет с нами, а гвалту мы дамо отпор. Нехай живе могутный, смелый наш белорусский вольный дух. Штандарт наш бел червоно-белый, покрыл собой народный рух. На бой за счастье и за волю народа славного своего. Браты, терпели мы до воли, на бой все до одного. Ім'я і сили Белоруса нехай почує, бачить той, хто сміє нам нести примуси і перший викличе на бой. Брати, до щастя ми підходим, хай гримить яще мацней. В кривавих муках ми народім, життя республіки своєї, життя республіки своєї. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Дорогие собри, мы идем улицами Менску, улицей Немига, вулицей Зибицькой, назад на Костричницьку, к обстателям цугом со стягані. І зараз ми йдемо гукаючи, каб нас чули всі. Ми кличемо усіх: долучайся! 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 Просим стяги городов, просим плакаты наперед и рушим мимо червоного костела. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Вось толькі што Павел Северынец сказаў свой наступны план, агучыў такім чынам. Ён сказаў, што шэсце пройдзе па Нямізе, па вуліцы Зыбіцкай, ды вернецца на Кастрычніцкую плошчу, каб стаць у жывы ланцуг. Спадар Павел, дазвольце, калі ласка, кароткі каментар для Белсату. Зараз вы выйдзеце вось адсюль, і мы з вами пагаворым. Мы хацелі вас папрасіць падвесці такі прамежкавы вынік што да таго, як праходзіць акцыя. У чым адрозненне ад 7-8, ці нешта новае? Выбачаюся, да, людзей больш, некалькі тысячаў чалавек. Мы ідзем вуліцамі нашага горада, ідзем вольна, спакойна, гукаем, спяваем, тут сцягі з гербамі гарадоў, людзей вельмі шмат. І таму зараз мы пройдземся па Менску, па новым маршруце.
Скажите, калі ласка, а ў чым мэта вось гэтага маршруту? Мэта маршруту, каб Менск побачыў, што Беларусь жыве, і мы супраць всялякіх саюзаў з імперскай Расіяй. Чаму людзей выйшла больш, чым у мінулыя разы? Таму што людзей гэта хвалюе, таму што людзі абуджаюцца. Это была асноўная мэта акцыі 7 і 8, мэта акцыі 20, каб народ абудзіўся. Дзякую вялікі. Павел Севярынец, адзін з ініцыятараў акцыі супраць інтэграцыі, распавёў, чым яна адрозніваецца ад акцый, якія адбываліся 7-8, а таксама тым, што людзей выйшла больш. Я нагадаю, што паводле апошніх дадзеных 1600 чалавек выйшлі на гэтую акцыю сёння. Незалежность! Верим, можем! Вера можем! Верим, можем! Вера можем! Верим, можем! Вера можем! Для тых, хто сочыць за нашым стрымам, я нагадаю, што таксама актуальныя навіны можна чытаць на нашым сайце belsat.eu, а таксама сачыць за нашымі сацыяльнымі сеткамі, дзе будзе з'яўляцца ўся актуальная інфармацыя пра пратэсты супраць інтэграцыі ў Менску, якія праходзяць проста цяпер. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, вось акцыя сённяшняя, чым адрозніваецца ад папярэдніх акцый, якія былі 7-8? Я, на жаль, не могла быць 7 і 8, таму не скажу, чым адрозніваецца. Думаю, што гэта вельмі падобная акцыя, гэта проста працяг той акцыі, той, што пачалося 7-8, сёння просто продолжается. На вашу думку, наколькі гэта эффектыўна? Ці можа гэта спыніць тую самую інтэграцыю? Я думаю, что так, потому что маленькая кропля точыць камень. Так і мы, можа, сёння з'яўляемся той маленькай кропляй, якая сточыць гэты камень. Дзякуй вялікі, спадарыня. Мы бачым хлопца са сцягом, з украінскім сцягом. Як вас завуць? Саша. Саша, скажите, калі ласка, вы з Менску? Не, з Гародні. З Гародні. І ви приїхали адмыслова на гэтую акцыю? Конечно, на гэтую акцыю. Так, бо менавіта інтэграцыя з Расіяй гэта для нас немагчымая. Бо той саюз, які быў утвораны менавіта 20 гадоў назад, і мы моладзь падраслі, мы ўбачылі, што нам гэта не патрэбна, бо зарплаты няма. Нам трэба ўтвараць сем'і, карміць няма за што, бо напэўна, ні ў адной краіне няма такого, што дзяцей адзявалі ў крэдыт. Мы менавіта павінны выязджаць недзе за мяжу і там працаваць. Так, вы кажаце пра нейкія вось такія сацыяльныя праблемы, але, глядзіце, вы агарнуліся сёння украінскім сцягам. Чаму? Так, бо у меня кроў украінская, у меня вельмі шмат радні на Украіне. І то, што зараз іх адбываецца, менавіта агрэсія з боку Расіі, якая крычыць, што яны браты, вядуць вайну з народам. Вось гэтым я хочу падтрымаць украінскі народ, а таксама, размаўляючы з украінцамі, падтрымліваюць беларускі народ. Браты разам і назаўжды. Дзякуй вялікі за ваше меркаванне, за ваш каментар. Не толькі з чырвона-белымі сцягамі людзі прыходзяць, але і з украінскімі. А таксама вось такая цікавостка сённяшняга шэсця ў тым, што людзі прыносяць сюды сцягі з гербамі сваіх гарадоў. Прыехалі вельмі шмат людзей з рэгіёнаў. Ёсць тут і з Горадні, і з Мазыра, з Бабруйску, са шматлікіх раённых цэнтраў і абласных. Людзі прыехалі ў Менск. А заўтра адбудзецца працяг акцыі, пра што сказалі арганізатары 21 снежня о 14:00. Гэта будзе ўсё адбывацца на Кастрычніцкай плошчы. Падрабязны сцэнар пакуль невядомы, але мы абавязкова даведаемся, як толькі нам будзе вядома, адразу ж паведамім нашым гледачам. Добрый вечер. Добрый вечер. У мяне пытанне ёсць вось да вашага плакату. Можна было пачуць ад некаторых, скажем так, іншых удзельнікаў, што былі вось такія мінулым разам 7-8 снежня абразлівыя.
плакаты. А вось ці гэта не могуць расцэніць расейцы як абразу? Ну, калі расцэніць, я не супраць. А чаму вы менавіта вось такі лозунг сабе абралі? Не ведаю, мне здаецца коротка і ёмка. Для таго ж ангельская мова, яна вядома ўсім. Не ўзнікне цяжкасці ў перакладу. Дзякуй. Вось што кажуць людзі, якія такія даволі рэзкія выказванні сабе абіраюць у якасці лозунгу, але гэта ўсё ж рэдкасць. Варта адзначыць, што збольшага гэта такія крэатыўна-дружелюбныя, хутчэй, плакаты. І ў першую чаргу, канешне, нацыянальная сімволіка. Беларусь жыве! Беларусь жыве! Беларусь жыве! Беларусь жыве! Беларусь жыве! Беларусь! Скажите, калі ласка, ой, прабачце, телеканал Белсат. Хотели запытать у вас, что вы будете робить у разе, калі будут подписаны интеграционные документы? Выходить, как и сейчас. По-моему, если ничего не делать, то лучшего ждать в этой стране не стоит. Поэтому, как минимум, выйти и показать, что мы не хотим быть вместе с Россией. И у нас своя дорога, свой путь и независимость. Скажите, калі ласка, вось Лукашенко і Путін, для вас іх хтосьці горшы, хтосьці лепшы, альбо яны аднолькавыя? Ну, это, так сказать, два друга, два брата-акробата, и пускай Лукашенко едет к себе и там остается в Россию. Куды? У Россию? В Россию. А что значит до себе? Он же белорусский кіраўнік. Если бы он был белорусским кіраўніком, то люди бы сейчас не вышли на эту площадь, правильно? Вот и все. Дякую вялікі. Беларусь! Живе! Беларусь! Мы працягнем гутарыць з удзельнікамі, а я нагадаю, што адбываецца цяпер людзі праз хіба вуліцу Валадарскага будуць рушыць у бок Нямігі, а потым па вуліцы Зыбецкай вярнуцца на Кастрычніцкую плошчу, дзе плануюць устаць у жывы ланцуг. Апошнія звесткі, апошнія дадзеныя, якія паведамлялі праваабаронцы з праваабарончага цэнтру «Вясна», гэта 1600 чалавек. Гэтая лічба была вось на момант, калі людзі былі на плошчы Незалежнасці. Добрый вечер, хлопцы. Добрый. Скажите, калі ласка, што у вас за плакат такі, што тут напісана і чаму менавіта такі лозунг вы абралі? Путь нам не по пути, потому что я не ожидаю, как интеграция довела нас до того, как мы были одной краиной. А што вы будете рабіць у такім разе, калі ўсё ж інтэграцыя адбудзецца? Поеду к братам в Украину. Скажите, а ваши ровесники, сябры, ваша сям'я, што яны думаюць пра інтэграцыю? Яны солідарныя з маім меркаваннем. Солідарныя з вами? Так. Дзякуй вялікі. Добрый вечер, телеканал Белсат. Вы хотели нам нешта сказаць, мне паведамілі. Все это вельмі непрыемна. Хацелася, каб нам самим дазволілі вырашаць лёс сваёй краіны. Мы гэта пазбаўлены. Вырашаць якім чынам? Ну, прававым. Праз рэферэндум. Хацелось бы, да. Але вось ёсць меркаванні экспертныя, што такі рэферэндум прывёў бы да вельмі вялікіх лічбаў на карысць Расіі. Здаецца, што ўсё-такі Беларусь хоча большай самастойнасці ад Расіі. Не хоча ей, я думаю, ёй хапіла за 25 гадоў таго, што яны один раз неправільна на рэферэндуме прагаласавалі. Я думаю, спадзяюся, што каб рэферэндум быў зараз, беларусы прагаласавалі правільна. Але слухайце, ёсць жа факты фальсіфікацыі выбараў шматлікія і падтасоўкі галасоў на рэферэндумах у тым ліку. Я думаю, што большасць падтасаваць немагчыма.
подтасовать можно там невеликий процент. Я думаю, больше, ну, процентов 80-90 подтасовать нельзя. І як пытанне павінна гучаць, на вашу думку? Што павінны запытаць у людзей, як яно павінна быць сфармуляванае? Здаецца, все просто. Альбо уваходзіць у Россию як Смоленская область на тых же самых правах, либо альбо оставаться суверенным своей суверенной державой, такой, якая она зараз ёсць. Вось і все, два пытання. Як вас завуць? Пётр. Дзякую вялікі. Вось такія меркаванні таксама гучаць, што нібыта варта было б у людзей праз рэферэндум запытаць, ці хочуць яны інтэграцыі з Расіяй. Тым часам для тых, хто далучыўся да прагляду нашага эфіру, я нагадаю, што цяпер праходзіць да Нямігі 6 прыкладна 1500 чалавек у ім бяруць удзел. Гэта інфармацыя ад назіральнікаў. Людзі скандуюць «Жыве Беларусь». Гэта хіба самы папулярны лозунг на акцыях супраць інтэграцыі, таму што ў першую чаргу гэтыя акцыі за незалежнасць Беларусі. Шэсце падзялілася на дзве часткі, па розныя бакі вуліцы пайшлі ўдзельнікі. Цяпер вось яны спускаюцца да вуліцы, яны спускаюцца да Нямігі. Ну, мы тым часам пагаворым з удзельнікамі. Добрый вечар. Добры. Скажыце, калі ласка, ці эфектыўныя гэтыя акцыі, ці яны, на вашу думку, да чагосьці прывядуць пазітыўнага? Ведаеце, у 94-м годзе я быў занадта малы, калі абіралі адну сумнавядомую асобу. У 2001-м, 6-м, 10-м, 4-м я хадзіў на акцыі. Дамагчыся нічога не дамагліся, як бачым, але мне прыкра тое, што ў 94-96 годзе людзі ўзросту маіх бацькоў не змагаліся за маю будучыню. Такой будучыні, як атрымалася ў мяне, для сваёй дачкі я не хачу. Таму я прыйшоў сюды і буду хадзіць пакуль. Ну, пакуль ходзіцца. А атрымаецца ці не атрымаецца, той, хто нічога не робіць, нічога не дасягае. Скажыце, калі ласка, ці вы сустракалі вось прыхільнікаў інтэграцыі, ці вы сустракалі тых, хто хоча інтэгравацца з Расіі, нават аб'ядноўвацца ў адзіную краіну? Таму што вось мы, напрыклад, на плошчы на Кастрычніцкай на пачатку акцыі бачылі чалавека, які прыйшоў выказаць сваю думку, выказаць сваю пазіцыю за саюз з Расіяй. Я думаю, усе бачылі сённяшні здымак пра прыхільнікаў інтэграцыі. Прынамсі, у маім коле такіх няма. Можа, гэта таму, што я добра фільтрую кола знаёмстваў, але не сустракаў. Дзякуй вялікі. Тым часам мы далучымся да асноўнай часткі 6, якое ўжо, дарэчы, набліжаецца да Нямігі. Яно падзялілася на некалькі частак. Пры гэтым некаторыя яшчэ чакаюць іншых удзельнікаў. І варта адзначыць, што як і ў минулыя разы традыцыйна вельмі ідуць людзі дысцыплінавана, то бок яны спыняюцца на ходніках, яны чакаюць зялёнага святла. Давайте з вами поговорим, пакуль мы ідзем. Але магчыма хутка, так? Вітаю. Вітаю вас, шановні журналісти. Скажыце, калі ласка, вашы ўражанні ад акцыі. Некаторыя думалі, што ўсё скончыцца на плошчы незалежнасці, што людзі разыдуцца, але вось 6 гэтае. Такі фармат, як ён вам? Ну, мне падабаецца, трэба ісці вуліцамі роднага месца, Менску. Трэба разварушваць людзей, каб яны часам задумляліся над нейкімі такімі
трошки больш абстрактнымі вартасцямі, каштоўнасцямі, чым, я не ведаю, надыходзячы Новы год. Можна і пазмагаць за незалежнасць роднай краіны. Як я ўжо згадваў, тыбетцы змагаюцца за незалежнасць супраць Китаю. Чаму вы наштадкам старажытных літвінаў не пазмагацца? Ну, выходзьце, пазмагайцеся вакол елачкі, ялінкі, можна карагоды павадзіць, можна пагукаць нешта, які патрыятычныя воклічы, далучайцеся, што я магу яшчэ дадаць. Цудоўная акцыя, шпацыраваць уздоўж вуліц роднага Менску. Дзякуй вялікі. А вось і асноўная частка шэсця. Тут, паводле апошніх звестак, якія нам перадавалі, знаходзяцца 1600 чалавек. Падыходзяць яны да Нямігі, каб потым прайсці па Зыбецкай і да Кастрычніцкай плошчы вярнуцца, каб там устаць у жывы ланцуг. Добрый вечер. З якога гораду вы приехали? Вось вы. Добрый вечер. Откуда вы приехали? Можно с вами поговорить? Вельмі дзіўна, не захацеў малады чалавек з намі гаварыць чамусьці, але гэта часам таксама здараецца, таму што надыходзілі людзям і пратаколы, і пазовы ў міліцыю за ўдзел у гэтых акцыях, яны не санкцыянаваныя, таму некаторыя людзі не хочуць гаварыць. А я нагадаю, што гэтыя акцыі самыя масавыя з несанкцыянаваных, якія адбываюцца ў Беларусі з 2017 году. Апошні раз такое вось было толькі падчас пратэстаў недармаедаў, ну а вось цяпер людзей вывела на вуліцу пратэст супраць інтэграцыі вывеў. А вось і, дарэчы, дзяўчаты, якія абяцалі на пачатку нейкі сюрпрыз. Паколькі там была громка, то ён перанесецца на канец, калі нашу калонку будзе чутна на канцы. Добра, то напрыканцы яшчэ ад гэтых дзяўчат будзе нейкі сюрпрыз. Ідуць яны ў нацыянальных строях з нацыянальнымі спевамі ў калонцы. Ну тут, прынамсі, кожны спявае тое, што хоча. Хтосьці песні гурту Брута, хтосьці спявае нацыянальныя гімны, ну а хтосьці вось народныя спевы. Супрацоўнікі ДАІ рэгулююць рух людзей. Можаце пабачыць, што яны як бы патрулююць вуліцу, патрулююць гэтую частку тратуару, дзе ідуць людзі. Давайце пагутарым з кімсьці з рэгіёнаў. Жыве Беларусь! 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 Добрый вечер. Добрый вечер. Телеканал Белсат. Можно поговорить с кем-то вот с вас. Вы с Борисова, так? Не, нас попросили падтрымаць сцяг толькі. Вас попросили падтрымаць сцяг. Добра, ну але давайте поговорим с вами. Чаму супраць інтэграцыі? Таму што я лічу, што Беларусь павінна быць незалежнай. Нашы продкі дабывалі гэту незалежнасць толькі год. Мы атрымалі яе такой кроўю, і вось два чалавекі вырашаюць судьбу двух народаў. І таксама і майго народу беларускага. А што ваша сям'я мяркуе пра ваш удзел у гэтых пратэстах? Яны мяне падтрымліваюць, таксама ходзяць з мной, але ж не сёння. А мінулым разам былі, так? Да. Добра, а чым адрозніваецца сённяшняя акцыя ад папярэдняй па вашых асабістых адчуваннях? Я лічу, што шмат людзей прыйшло. Мабыць, 1003 ёсць. 1600. 1600? Ну, гэта ўсё роўна больш, чым было тады, 7 і 8 снежня.
гэта добра тое, што людзі прыходзяць. Дякую вялікі. Чудо, родина моя. Я только не имею такого пропуска. Ну, типа, знаешь, я решил... Цяпер больш за 1500 чалавек праходзяць па Нямізе. Гэты план вызначылі арганізатары акцыі. Пасля яны пройдуць па вуліцы Зыбецкай і вярнуцца на Кастрычніцкую плошчу, дзе і пачалася акцыя. Я нагадаю, што акцыя доўжыцца ўжо больш за 2 гадзіны. Яна пачалася 6 вечара. Вельмі сапраўды шмат моладзі удзельнічае. Мы ўжо пагаварылі з многімі з іх і працягнем яшчэ гаварыць з удзельнікамі. Вельмі, дарэчы, цікава будзе, вось калі мы дойдзем да Зыбіцкай, да гэтай такой тусовачнай менскай вуліцы, што будуць казаць мінакі. Таму што пятніца і вечар, відавочна, там будзе шмат чалавек. Таму давайце потым вось пагутарым з імі і менавіта даведаемся стаўленне звычайных людзей, не ўдзельнікаў акцыі, да яе. Пастараемся вам гэта паказаць. Добрый вечер. Прабачце, можна з вами пагаварыць, калі ласка? Прабачце, тэлеканал Белсат. Ці можна з вами пагаварыць? Вы прыехалі з якога гораду? Са Светлагорска. Са Светлагорску, так. Сцяг кажа пра гэта, што я са Светлагорска. Так, а некаторыя казалі, што іх папрасілі падтрымаць сцяг. Такое таксама было. Таксама было, так. Так, то скажыце, што людзі ў Светлагорску думаюць пра інтэграцыю з Расіяй? Я думаю, што Светлагорск патрэбна ўжо вызваліць ад Расіі, таму што нашы мужчыны едуць на заробкі ў Расію, кідаюць нашыя гнёзды і застаюцца там надоўга. А дзеці росцяць дзяцей, а жонкі росцяць дзяцей самастойна. І таму гарады мусяць быць вольнымі ад Расіі. Скажыце, калі ласка, як вам такі фармат акцыі? Што вы пра яго думаеце? Да цудоўна, ёсць магчымасць прайсці нарэшце са сваімі сцягамі. Няхай людзі паглядзяць, якія сцягі ўвогуле ёсць у Беларусі. Гэта не толькі бел-чырвона-бел, нарэшце сцяг. Гарады мусяць быць вольнымі. Вось гарады ідуць. А ці сустракалі вы вось такіх прыхільнікаў інтэграцыі вельмі актыўных, альбо не? Я такіх не сустракала, усе супраць. Дзякуй вялікі. Людзі скандуюць таксама «далучайся». Не ведаем, праўда, хто, пачуўшы гэта, далучыўся да шэсця, але, відавочна, такія людзі маглі быць. Вось малады чалавек, які скандаваў ганьба Пуціну. Зараз мы з ім паспрабуем пагаварыць. Тэлеканал Белсат. Здрасце.
Скажите, калі ласка, чаму вы вось скажаце ганьба Путіну? Что для вас Путин, як кіраўнік державы, як кіраўнік России? Потому что нам не нравится его политика проводимая, то, как он поступает в отношении Беларуси, и в том числе, как он поступает в отношении России. И не только мы этим недовольны, и я высказываю эти слова против него, и я уверен, что меня поддержат также многие люди, которые здесь присутствуют, и не только здесь. Скажите, але вось супраць Путіна, а Лукашенко у такім разе, ён горшы, лепшы за Путіна. Як вы ставитесь до Лукашенко? Я считаю, что Лукашенко тоже уже пора смениться, потому что он уже слишком долго занимает руководящие посты у нашей страны. И это неправильно, это приводит к проблемам, и нам необходимы перемены. Наколькі эффектыўныя вось такія акцыі вулічныя, шэсці, што ці яны могуць прынесці гэтыя перамены? Да, потому что таким образом мы показываем, что чего народ хочет. И мы выходим, мы говорим о наших потребностях, мы говорим о том, что нам необходимы перемены. И эти шествия, они, конечно же, могут помочь и помогут. Дякую велике. Людзі скандуюць інтэграцыя, акупацыя. Вот з гэтай кропкі вы можете цудоўна ўбачыць, колькі тут чалавек. Колькасць гэтая насамрэч значная. Паводле апошніх звестак, што мы маем, гэта больш за 1500 чалавек. Добрый вечер. Добрый вечер. Людзі скандавалі інтэграцыя, акупацыя. Ці стаіць паміж гэтым знак раўно для вас? У гэтай сітуацыі так, таму што наша краіна незалежная, заўсёды была, жыла, нашы продкі змагалі за незалежнасць. І Расія заўсёды спрабавала захапіць нас, каб мы сталі часткай губерніі Расіі. Але Беларусь заўсёды была, ёсць і будзе незалежнай краінай. А што вы будзеце рабіць, калі ўсё ж адбудзецца гэтая самая паглыбленая інтэграцыя? На данном этапе я буду рабіць все, што ад мяне залежыць, каб гэтага не адбылося. Дзякуй вялікі. Тым часам дайшлі людзі ўжо да верхняга гораду, прайшлі па Нямізе, цяпер вось каля катэдральнага сабору яны знаходзяцца. Некаторыя мінакі з вялікай цікаўнасцю паглядаюць на удзельнікаў. Ну а міліцыя вядзе аператыўную здымку. Яны здымаюць усіх удзельнікаў, як вы можете пабачыць, акцыі. Як мы ўжо ведаем, пасля акцыі 7-8 снежня людзям дасылалі пратаколы, дасылалі позвы, выклікалі іх на так званыя прафілактычныя гутаркі ў міліцыю і нават затрымлівалі. Але вось сёння затрыманняў менавіта тут, падчас гэтага шэсця, пра такія факты нам нічога не вядома. То пакуль мы ідзем, магчыма, з вами можам пагаварыць. З вами. Тэлеканал Белсат. Хацелі запытаць у вас, чаму вы вырашылі паўдзельнічаць сёння ў гэтай акцыі? Каб стаць адным з тых галасоў, якія сведчаць пра некаторую занепакоенасць адносна таго, што адбываецца, адносна перамоў, якія ў гэты момант праходзяць. Што вам больш за ўсё не падабаецца вось у ходзе гэтых перамоваў?
іх некаторая таемнасць. То бок закрытасць ад грамадства. Вось, дарэчы, абяцаў прэм'ер-міністр апублікаваць змест дарожных мапаў. Гэтага не было. Якое стаўленне ў грамадства да гэтага? Ну вось натуральная занепакоенасць. Гэта выклікае шмат пытанняў, адпаведна, з-за таго, што мы ведаем не шмат, узнікае лагічнае пытанне, ці не хаваюць нечага важнага ад грамадства. Узнікае яшчэ больш пытанняў. Дзякуй вялікі. Скажыце, калі ласка, а вось вашыя сябры, знаёмыя, што кажуць пра інтэграцыю? Яны абсалютна салідарныя са мной. Вашае кола салідарна з вамі. Дзякуй вялікі. Паглядзіце, які вялікі бел-чырвоны-белы сцяг у спадарні. Добрый вечер, телеканал Белсат. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, што вывела вас сёння на вуліцы Менску, на гэтае шэсце, што прымушае вас ужо больш за 2 гадзіны схадзіць з бел-чырвона-белым сцягом? Ну, знаете, что я когда была молодой девчиной, я помню, как эта незалежность у нас, мы отрымали незалежность, это было не просто так, это мы змагались за это, а зараз мы губляем незалежность. Поэтому я лічу, что нас, конечно, не вельмі много, але я лічу, что повинны быть все города вывести, потому что это, ну, вельмі складаны зараз перыяд. І калі было 6-8 снежня, то маладых хлопцаў вельмі много было. Я сказала, хлопчики, вас павінна быць вельмі много, тому што вы адразу пойдзеце ў расійскае войска. Але тут павінны быць і бабулі, якія павінны ведаць, што іх дзеці, внукі таксама пойдуць у расійскае войска. І гэта вельмі зараз складаны перыяд. Я хочу просто заклікаць усіх, каб люди просто усвядомили, что это и нешта рабілі. Як вас зовут? Катерина. Спадарня Катерина, дзякуй вялікі. А тым часам гэты натоўп з бел-чырвона-белымі сцягамі проста запаланіў вуліцу Зыбецкую. Наперадзе мы бачым, што значна больш людзей, то давайте туды пастараемся патрапіць цяпер. І, як мы вам абяцалі, паспрабуем пагаварыць з кімсьці з мінакоў, з тых, хто проста знаходзіцца ў пятніцу ўвечары на гэтай вуліцы Зыбецкай. Для тых, хто, магчыма, толькі што далучыўся да прагляду нашага эфіру, мы нагадаем, што цяпер па вуліцы Зыбецкай праходзіць шэсце супраць інтэграцыі з Расіяй, якое назбірала больш за 1500 удзельнікаў. Добрый вечер, телеканал Белсат. Не, давайте поговорим, калі ласка. Не? Не хочуць людзі гаварыць. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, что вы думаете про это? Вось вы просто минак, так? Что вы думаете про это? Приятно удивляет. Вообще приятно, что уже никто не разгоняет. Обычно, получается, что всегда кто-то участвовал в этих всех движениях с третьей стороны, чтобы разогнать, а тут как-то немножко даже странно. Что вы думаете по этому поводу, скажите? Дякую вялікі. Ну, мы журналісты, мы просто перадаем навіны. А навіны ў тым, што амаль ужо да канца вуліцу Зыбецкую прайшлі удзельнікі шэсця. Упершыню можна пабачыць такі кантраст, усе гэтыя бары, у якіх людзі адпачываюць, і палітычная акцыя побач. Выглядае сапраўды вельмі... Выглядае вельмі кантрастна. Скажите, калі ласка, як ваши ўражанні ад таго, што вы бачыце? Мы на работе, мы... Без комментариев. Добра, люди працуюць. Добрый вечер. Як вам те, что тут адбываецца? А мы не с Беларуси, не знаю. Откуда вы? Украина. Ну вот тут люди супраць аб'яднання з Расіяй. Что-что?
Люди против объединения с Россией. Ну а что, я ничего не могу сказать, я не знаю, не разбираюсь, не интересуюсь политикой. Вы же из Украины. Ну да. Ну что вы думаете про Россию? Ну люди против капитуляции с Россией, я думаю, ну и раз они против, значит они что-то имеют против, я не знаю, извините. Дякую. Бачите, настрой у людей позитивний. Ну все ж гэта Забіцька, ми мусимо мати на увазі. Самая вялікая актыўнасць, якую тут можна было пабачыць, гэта хіба спевы розныя, звычайна, выступы музыкаў, ну і часам гэта вось толькі аднойчы, дарэчы, гэта была акцыя моладзевага блоку, якая праходзіла на Забіцкай нядаўна, напярэдадні выбараў. Ну, 6 дакладна ідзе па Забіцкай упершыню. Як ваше ўражанне ад фармату акцыі? Магчыма, вашы. Можна? Дякую, не трэба. Вы не ўдзельнічаеце? Удзельнічаю, але так. Але не хочаце гаварыць. Добра. Пра што я ўжо і казала раней, некаторыя не хочуць гаварыць, бо пасля людзям прыходзяць пратаколы і позвы ў міліцыю. Прывітанне. Скажите, калі ласка, як ваши ўражанні ад сённяшняй акцыі? Магчыма, вы? Хотелось, чтобы людей было больше. Не знаю, почему не сидят, стримы смотрят, пускай выходят вместе с нами. А што вас асабіста вывела? Што вас паклікала на вуліцы сёння? Ну, на самом деле, экономическая ситуация вообще в целом в стране, и как тяжело молодым специалистам реализовать себя. Вот это вот, в принципе, покликало. Вы сутыкнуліся з такой праблемаю, так? Так. Можа, коротко раскажаце, у чым гэта было, у чым была праблема? Ну, закончил высшее образование, а устроиться не могу на работу. Приходится выживать, тяжело. Магчыма, хтосьці з прыхільнікаў інтэграцыі скажа, што вось гэта вырашыць праблему інтэграцыі з Расіяй. Вы так не думаете? Я думаю, будет еще хуже. Чему вы так думаете? Ну, потому что Россия, там и так большой завал. А если еще объединимся с нами, то у нас будет то же самое. Вот. Дякую. Ужо амаль падышлі да палацу Рэспублікі, да Кастрычніцкай плошчы людзі. Паводле арганізатара, тут гэтая акцыя мусіць завершыцца жывым ланцугом. Добрый вечер, я до вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, наколькі эффективные такие акции, на вашу думку? На мою думку, я буду на таком смешанном. Як вам зручней? Да, они очень эффективны, потому что все-таки в них есть очень что-то такое эмоциональное, заряжающее, потому что нам ни в коем случае не нужен этот союз. Я сама живу в Санкт-Петербурге, так получилось, что я вышла замуж, и я понимаю, мне как никому другому понятно, что такое Россия и насколько она не нужна Беларуси. Абсолютно вообще. А вось, дарэчы, людзі выходзілі, варта нагадаць і нашим гледачам, што і ў Москве, і ў Санкт-Петербургу людзі... Да, выходили в Санкт-Петербурге, были люди, немного, но было. Такие кропковые пикеты были. Да, были пикеты, и я скажу, что даже сами россияне, адекватные россияне, они против этого союза, они понимают, что никому не лучше от этого. Так, скажите, калі ласка, а ці вот ёсць прыхільнікі гэтай інтэграцыі ў Расіі сярод, напрыклад, ваших знакомых? Да, есть такие прыхільнікі. И что яны кажуць? Они, как правило, это те люди, которые поддерживают Владимира Владимировича Путина, яро поддерживают. И, конечно же, они за собирательство земель, за то, чтобы всех вот присвоить России. Ну, такие есть, да. Но, к сожалению, нам с ними не по пути, поэтому... как-то стараемся их... Даже мой муж, он гражданин России, он выступает однозначно против интеграции и за независимую Беларусь.
Ну а вось Лукашенко альбо Путін, хто з іх, так на вашу думку, горший, лепший? Уже лепей пускай будет Лукашенко, серьезно. Серьезно? Да, уже пускай лучше Лукашенко. Только не Путин, нет, это вообще, это просто... А чому, на вашу думку, ён настільки горш, чим Лукашенко? Бо Лукашенко ж, вядома, і вибори фальсифікував, це факт доведений. Да, конечно, он такой мелкий жулик, мне вот кажется. Але, слухайте, люди зникли, политики зникли. Да, я в курсе, я все знаю, да, это очень... Но сколько смертей на счету Владимира Владимировича Путина, это просто бесчисленное количество. Сколько воинов на его счету. И ввязывать в это все Беларусь очень не хотелось бы. Я так переживаю, я приезжаю сюда каждые 2-3 месяца, и я очень переживаю за свою страну, чтобы только он не коснулся здесь. Своей вот этой кровавой рукой не запачкал Беларусь. Як вас зовут? Татьяна. Дякую вялікі, Тетяна, за ваш каментар. Вельмі цікава, дзяўчына з Расіі, яна беларуска, але жыве ў Расіі, распавяла нам трошкі пра настроі ў самой Расіі. Для гледачоў, якія, магчыма, толькі нядаўна далучыліся да нашага эфіру, нагадаю, што знаходзімся мы ў цэнтры Менску, і цяпер прыкладна 1500 чалавек падыходзяць да Кастрычніцкай плошчы. Да гэтага яны прайшліся шэсцем па вуліцы Зыбіцкай. Яны былі на Нямізе, на плошчы Незалежнасці адбыўся вялікі мітынг. Дзе арганізатары абвесцілі працяг акцыі, а дакладней новую акцыю пад тымі ж лозунгамі, якая адбудзецца 21 снежня, то бок заўтра о 14:00. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Вітаю вас, телеглядачі телеканалу Белсат, тыя, хто до нас зараз долучыўся. Я нагадаю, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы Менску, адсюль телеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з акцыі пратэсту супраць інтэграцыі Расіі і Беларусі. Гэта акцыя, якая распачалася о 18 гадзіне сёння тут на Кастрычніцкай плошчы, і сёння ж яна сюды і вярнулася, каб завершыцца. Яна прайшла такім шляхам, якім планавалі арганізатары па вуліцы по проспекту Незалежнасці. На плошчы Незалежнасці адбыўся мітынг, вуліцамі Нямігі, Зыбіцкай вяртаюцца на Кастрычніцкую, каб тут завершыць ланцугом неабыякавых людзей. Крыху людзі прыпыніліся зараз па дарозе. Мы мусім зараз вярнуцца і паглядзець, што там, магчыма, штосьці адбываецца. Да гэтай хвіліны акцыя праходзіла адносна спакойна. На самым пачатку супрацоўнікі міліцыі папярэдзілі удзельнікаў, што каб разышліся, патрабавалі ад людзей. Натуральна, гэтага ніхто не зрабіў.
Тады быў падасланы дзіўны чалавек у выглядзе Дзеда Мороза, які правакаваў удзельнікаў, відаць, на нейкія канфлікты. Ну, але людзі у нас уже спрактыкаваны да такіх выпадкаў, і таму ўсё адбылося ціха і спакойна. Ну, а зараз вот бачым, што прыйшоўшы гэты шлях, які быў, у прынцыпе, запланаваў, людзі штосьці спыніліся тут, штосьці спыніліся, не дайшоўшы да плошчы Кастрычніцкай, каб завершыць гэтую акцыю. Хочу сказаць, што тут прысутнічаюць людзі, вельмі шмат моладзі, але ёсць людзі рознага веку, і ёсць тут побач са мной, перш мы дойдзем, паглядзім, што адбываецца там далей. Тут ёсць побач са мной вельмі вядомы Белсат, тэлеканал Белсат, спадар Ян Грыб, вельмі вядомая асоба уже Ян Грыб. Спадар Ян, вы прайшлі гэты шлях са сваім кіёчкам па гэтых усіх вуліцах Менску, ці як? Так, безумоўна. Чаму вы гэта робіце? Я перапрашаю, але гэта не так лёгка фізічна проста. Безумоўна, нелёгка. Я вельмі адчуваю гэта, што нелёгка. Але я гатовы хадзіць і хадзіць без супынку дзеля таго, каб падняць людзей, нашых людзей, бо яны надта паслухмяныя і рахманыя. Што вы ім сказалі? Вот для таго, каб людзі падняліся, тут каля 2000 чалавек, але магло бы быць 20 000. Што б вы сказалі, каб яны прыйшлі сюды? Магло быць і 200 000. Беларусы, прачынайцеся, інакш вы прачнецеся заўтра ў Расіі і пойдзеце атрымоўваць расійскія пашпарты. А дзеці вашы паедуць у Сірыю ваяваць. Вось у чым справа. Трэба сваю радзіму бараніць. Ведаеце, у нас часта людзі, моя хата з краю, такая пазіцыя. Як вы лічыце, вот гэты край можа абайсці гэтых людзей? Ці не абыць, як вы лічыце? Вы ведаеце, спадзяванне на моладзь. Все-таки спадзяванне на моладзь. Цяпер моладзі не заткнеш вушы, і інфармацыю яны атрымоўваюць самую розную і самую аб'ектыўную. Вот на іх я спадзяюсь. Спадар Ян, дзякую вам вялікі за ваш удзел, за ваше меркаванне. А зараз мы мусім рушыць разам з калонай, каб... Можа, Белсат прачытае мой верш, бо вельмі ж многія прасілі. Дзякуй вялікі. Спадар Ян Грыб прапанаваў нам прачытаць верш. Мы спадзяемся гэта зрабіць, але крыху пазней. Не бойцеся, скандуюць удзельнікі акцыі, яшчэ і таму, што тут самі удзельнікі кажуць, што... Самі удзельнікі кажуць, што вельмі многія людзі проста баяцца ісці, бо кошт гэтага выхаду вельмі дарагі. Вельмі многія людзі перад гэтай акцыяй былі пакараныя зняволеннем, былі пакараныя штрафамі за то, што удзельнічалі ў папярэдніх акцыях 7-8 снежня. Таму тыя, хто выйшаў, гэта людзі вельмі адважныя, это сапраўдныя патрыёты. Ну а зараз бачыце агульныя спевы вядомых папулярных спеваў. Мы тут идем побач с организаторами. Беларусь, живе! Беларусь, живе! Беларусь, живе! Беларусь, живе! Беларусь, живе! Мы тут идем разом с организаторами. Есть таки шанец поговорить с Павлом Северинцем попередне. Павел. Можно было? Тысячи людей, люди вольно вышли, прошлись и сказали все, что они хотели сказать Беларуси и всему свету. Павел, ці ви спадзяецеся на выніку все ж таки? Ці вот громадская думка може паўплываць на тыя падзеі, які адбываюцца? Мы абуджаем беларускі народ. Я думаю, что беларусы павінны зразумець. Бояться не трэба. Трэба выходзіць і бараніць сваё. Я думаю, что далей будзе яшчэ больш людзей. Ці плануеце вы далей нейкія акцыі кшталту того, Завтра депутаты незалежнасці анансавалі акцыю 14. Конечно, мы будем, калі будем на воле. Так что запрашаем и долучайтеся. Живе Беларусь! Живе, дякую вялікі. Беларусь 12 стоп, присоединяйтесь к акции каждый день. 12 часов останавливайтесь. Я хочу яшчэ перапрасіць у наших блогераў, якія тут таксама вядуць трансляцыю, правильно? Ведем. Вот побач со мной, давайте знакомиться. Вы в прямом эфире? Конечно. Сергей Тихановский, канал «Страна для жизни». Скажите, Сергей, ну вы же переехали с Гомеля, по-моему, так? Ну, я такой, и в Гомеле, и в Минске живу, да.
Скажите, калі ласка, вы чаму вот не так давно блогеры стали такими вельмі актыўнымі і заўважнымі, да? Что здарылася, ці што мусіла было здарыцца, каб вот люди так активизовались? Невозможно жить в этой стране стало. Вообще невозможно. Одна ложь кругом. Честных выборов нет, свободы собраний нет. Это вот сейчас нас не разгоняют, потому что это власти тоже выгодно торговаться там с Путиным. Совпали интересы людей и власти. Все. И у нас нет независимых судов. Мы судились, там нельзя выиграть. Добре. Там нельзя выиграть. Невозможно. Тады чаму вы тут? Ці вы не боитесь новых судов, новых А нам уже нечего бояться. У нас уже ничего нету. Что нам бояться, белорусам? Уже есть не за что. Чего бояться? Скажите, Суды вызывают там по административным нарушениям, там придумывают какие-то левые запросы про клевету, что мы там кто-то в ролике что-то сказал, чтобы тягать, дергать. Машины наши останавливают постоянно, незаконно штрафуют, придираются. Ну так по мелочи пока. Меня лично не по-крупному. А скажите, ласка, вот в вашем городе, все-таки Гомель, правильно? Ну, как сказать, я же говорю, у меня семья живет в Минске на востоке. Окей. А вы Но же сам я прожил в Гомеле, да. Но вы бываете, все ж таки, Да, ведаете, да. говорится, белорусскую 400 рублей зарплаты. Вот по Да. всей Беларуси в основном 400 рублей. Это не деньги вообще, жить невозможно за эти деньги. А які у І люди людей бояться. політичні настрої? Скажем, ці готові там люди не боронить хотя бы себе, незалежность свою? Почти большинство белорусов, больше 90%, насколько я знаю, я общаюсь с людьми в разных городах, против этой власти, против Лукашенко. Больше 90%. Но многие боятся потерять вот эти последние копейки, потому что не за что будет кормить семью. Вот это проблема, понимаете? І можна нечто змінити, і можна переодолеть, як ви лічите? Ну, я считаю, что надо выходить на улицу, надо выходить, вот когда есть такие мероприятия, как минимум за независимость, когда власть не разгоняет хотя бы людей, и нужно обязательно в них участвовать. И вот есть у нас акция «Беларусь 12 стоп», это такой общий белорусский флешмоб по всей Беларуси, мы его проводим в разных городах. В 12 часов белорусы, кто идет, кто едет, останавливаются всего лишь на 5-10 секунд в знак протеста против того, что у нас сейчас в стране происходит. И поэтому я прошу и остальных белорусов присоединяться. И по этому хэштегу, вот, который у меня на шапке, вы можете найти кучу видео и фото. Тысячи людей реально участвуют, и скоро будут десятки и сотни тысяч. Я надеюсь. Вот. Дякую, Леки. Что у Страна нас для жизни это то, что мы хотим построить. Сейчас мы еще пока не живем в стране для жизни, к сожалению. Один из лучших каналов белорусских. Дякую, Великі, Ребята, дякую, Великі. Ребята, Дякую, Великі, поддерживают. дякую, Великі. Тим часом будемо глядіти, куди рушить основна колона. Люди йдуть ближче до проспекту, де мусять паўстаць уздоўж праспекта жывым ланцугом. Пакуль што гэтага не бачым, яшчэ рух працягваецца. Ну, на плошчы Кастрычніцкай, так, як і было на пачатку. Вельмі гучна гучыць музыка. Ёсць тут людзі, які адпачываюць з малымі дзецьмі, бо перад навагоднімі святамі, перад каляднымі тут досыць прыгожа прыбрана, і таму натуральна людзі прыязджаюць паглядзець на гэтую ілюмінацыю, і таму тут ёсць з дзецьмі людзі, і вельмі гучна гучыць музыка, але яна гучала і на плошчы Незалежнасці, хаця там звычайна святаў не адбываецца. Гэткім чынам проста ствараюць перашкоды для таго, каб чулі выступоўцаў. Бачым, што вітаюць прысутных таксама гэтую калону, вітаюць аўтамабілі, якія праязджаюць па праспекту. Ну і бачым, што і нас сапраўды гэта калона стала вельмі вялікай. І вельмі прыгожа. Сёння вельмі шмат сцягоў розных гарадоў Беларусі. Вот толькі што мы размаўлялі з людзьмі, якія прыехалі, якія ёсць ураджэнцамі Гомеля, Гомельшчыны, ёсць людзі, якія з Віцебска, з Воршы, з многіх іншых гарадоў. Хоць не так, можа, шмат іх, але, як кажуць, не галоўная колькасць, а галоўная якасць. Зараз поразмаўляем з людзьмі іншымі, якія тут ёсць. Добрый дзень. Давайте з вами уже вечер, амаль ноч, так. Не стаміліся? Не. Для вас чаму важны гэты ўдзел, скажыце, калі ласка? Мы павінны быць незалежнымі. Ніякая нам не патрэбна залежнасць ні ад Расіі, ні ад нікога другога. Мы павінны будаваць сваю дзяржаву.
Скажите, калі ласка, што вы думаеце пра тое, вот, што адбываецца сёння, вот зараз, з нашай краіны, з тым, што ў Піцеры зараз адбываецца? Ці вы што-нибудь ведаеце пра тое ўвогуле, што там адбываецца? Народ просыпается. Вот я хотел бы сказать, ну, вельмі марудна. А тое, што народ нічога не ведае, што вы пра гэта скажаце? Той, хто хоча ведаць, той ведае, а хто не хоча, той і не ведае. Дзякую вам вялікі, дзякую, дзякую. Вот таким чынам праходзім далей па уздоўж праспекта Незалежнасці, дзеля таго, каб ужо бліжэй да завяршэння рухаць гэтую акцыю. Бачым, што тут таксама ёсць людзі і маладзейшага веку. І я тым часам нагадаю як бы сутнасць сённяшняй падзеі, нагадаю тым людзям, якія яшчэ толькі, можа, недаўна далучыліся, што гэта акцыя пратэсту супраць падпісання інтэграцыйных пагадненняў паміж Беларусю і Расіяй. Гэтыя пагадненні сёння абмяркоўваюцца і кажуць, што падпісаная большая іх частка з гэтай 31 дарожнай мапы. Засталіся толькі 3 пункты, якія не падпісаныя. І гэта ўсё адбываецца без нейкага грамадскага абмеркавання, без па-за плечамі людзей, па-за ведамым людзей, бо вся эта інфармацыя прыходзіць найчасцей з расійскіх крыніцаў. Тыя людзі, якія сёння тут прамаўлялі падчас мітынга на плошчы Незалежнасці, дэпутаты Верховнага Савета 13-го склікання. Вот бачым, што зараз вітаюць калону людзі, якія прыязджаюць на аўтамабілях. Працягну гаворку, што дэпутаты Верховнага Савета, якія прамаўлялі сёння падчас мітынгу, падкрэслівалі, што все падпісанні інтэграцыйныя з'яўляюцца неканстытуцыйнымі, бо Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь не прадугледжвае ніякіх наддзяржаўных органаў, пра якія вядуць гаворку кіраўнікі Расіі, не прадугледжвае ніякай інтэграцыі. Што людзі маюць законнае права выказваць свой пратэст, і тым не менш все гэта парушаецца. Людзі за гэту сваю акцыю пратэсту маюць пераслед, вельмі многія атрымалі штрафы, былі асуджаныя, знаходзіцца ў зняволенні Денис Урбанович, Максим Вінярскі, Євген Нафнагель. Это тыя людзі, якія рыхтавалі сённяшнюю акцыю, але яны былі затрыманыя за колькі недоўгі час да яе пачатку. 15 сутак атрымаў Павел Севярынец, які зараз тут у калоне, не адбываў гэтыя 15 сутак, хоць на іх асуджаны. Незразумелыя гульні вядуцца як на вышэйшым узроўні, так і тут непасрэдна у дачыненнях з людзьмі, з тымі грамадзянамі, якім неабыякавы лёс краіны. Незразумелыя адбываюцца падзеі, і яшчэ які пераслед будуць мець гэтыя людзі, адважныя людзі, якія выйшлі на вуліцы. Дарэчы, мы зараз на гэтую тэму паразмаўляем з тымі, хто зараз тут ёсць у гэтай калоне. Зараз мы спыніліся на пешаходным пераходзе. Як і кожны раз падчас падобных акцыяў вітаюць адзін другога удзельнікі акцыі і аўтамабілі, якія прыязджаюць. Так от я працягну думку, што людзі паводзяцца вельмі культурна, вельмі удзельнікі акцыі не парушаюць ніякіх нават прасцейшых, не дазваляюць сабе нават прасцейшых парушэнняў ці правілаў дарожнага руху ці чагосьці іншае. То есть цалкам мірная акцыя і цалкам цывілізаваная. Пакуль людзі стаяць на пераходзе, то будзем размаўляць з тымі людзьмі, якія тут удзельнічаюць з плакатамі. Добры дзень. Бачу, што у вас плакат, скажыце, калі ласка, чаму на ангельскай мове? Я написала капну, так, балшусім. А я могу по-беларуску і по-руску растлумачыць. Растлумачце.
замарозіць астравец і затым ліквідацыю, бо это зацікаўлены толькі расійскія. І я ведаю, што толькі Мясніковіч і Лукашенко прасунулі гэты праект. Вы думаеце, што зараз у гэтай сітуацыі гэтая тэма будзе яшчэ вастрэй паўставаць, ці як? Ну, вастрэй, я разлішу, я спадзяюся, што замарозіць. Зацікаўлены толькі расійскія. А калі увесь і Беларусь, і Акадэмія навук былі супраць, ведаеце. Дзякуй вам вялікі. Толькі Лукашенко настаяў на гэтай небяспечнай пляцоўцы. Дзякуй вам вялікі, дзякуй вялікі. А вот они до перехода, а все рванули туда, все убежали. Серьезно? Серьезно, и Ромашевский, и все. Для наших гледачоў я нагадаю, што мы знаходзімся цяпер на плошчы Незалежнасць, прабачце, на Кастрычніцкай плошчы. Знаходзімся мы, і тут людзі выстраіліся ў жывы ланцуг уздоўж праспекту. Частка людзей пайшла шэсцем далей у бок плошчы Якуба Коласа. Вось якраз у тым раёне нашыя калегі таксама працуюць. Ну а мы паказваем, што на Кастрычніцкай плошчы адбываецца. Я нагадаю, што тут о 6 гадзіне сёння ўсё пачалося. Потым людзі прайшлі па праспекце Незалежнасці да плошчы Незалежнасці, а потым па Немізе і Зыбецкай дайшлі зноў сюды, пасля чаго частка людзей пайшла у бок Якуба Коласа, ну а частка стаіць цяпер тут у ланцугу. Паглядзіце, можна нават убачыць, што некаторыя людзі у грамадскім транспарце вітаюць удзельнікаў гэтага жывога ланцугу. І, дарэчы, Эдуард Пальчыс таксама знаходзіцца тут. Мы вам абяцалі на пачатку яшчэ з ім пагаварыць. Магчыма, гэта атрымаецца ў нас цяпер. Добрый вечер. На процесс. Не выходите на проезжую часть. Нейкі мужчына стаў сябе паводзіць агрэсіўна. Магчыма, ён знаходзіцца на падпітку, але пакуль што гэта выглядае больш на пэўную правакацыю. Ну, альбо, магчыма, проста чалавек сябе паводзіць трошкі такім чынам. Ну, а мы ўсё ж паспрабуем з Эдуардам Пальчысам у трэці раз, паспрабуем узяць у яго каментар. Скажыце, калі ласка, што тут адбывалася ўвесь гэты час, і што за гэты чалавек, чаго ён хацеў ад вас? Ну, просто от него довольно пахнет алкоголем, он уже тут пытался и флаг вырывать, и какую-то там, потасовку провоцировать, и... Ну, как видим, сотрудники милиции почему-то его не забирают, как всяких там Деда Морозов странных и прочее. То есть по телевизору пугать, что тут опасность для детей от нас исходит, да, и каких-то вот не забирать конкретных провокаторов, то есть, довольно забавно. То есть, думаю, потом его можно опознать будет, если кто-то его опознает, будем благодарны. Героев надо делать известными. Ну, дарэчы, вось цікавая карцінка. Сапраўды супрацоўнікі міліцыі здымаюць на аператыўную здымку, здымаюць на камеру гэтага чалавека, аднак спробаў яго затрымаць сапраўды з боку міліцыянтаў не было. Добра, калі гаварыць вось не пра гэты інцыдэнт, а калі казаць пра акцыю сённяшнюю, уражанне ад яе, калі можна, і параўнанне з акцыямі 7-8 снежня, у чым розніца, калі акцыя атрымалася больш эфектыўнай, на ваш погляд? Ну, я думаю, она одна из таких же типов примерно по атмосфере, по настроению, по маршруту, по составу, я думаю, она такая же. Ну, не знаю, мое личное мнение, что надо тоже вовремя останавливаться и как-то, чтобы народу не надоело, к примеру, одно и то же. Учитывая, что сегодня переговоры тоже были неясными, на этих выходных, наверное, надо останавливаться, а то, может, со временем молодежь уже не будет так... Потому что мне очень понравилось, что всегда много молодежи. То есть я впервые вижу столько много молодых новых лиц, в отличие от каких-то предыдущих традиционных форматов. Але вось вы кажаце, што варта спыняцца, варта... Нет, я имею в виду, уже тут близко Новый год и так далее, поэтому тут надо в момент, чувствовать время и момент.
Добра, вось калі казаць пра гэтыя ўсе сюжэты ПБТ, якія выходзілі, казалі пра небяспеку для дзяцей, якая нібыта сыходзіць ад пратэстоўцаў. Навошта гэта ўсё было патрэбна? Навошта было даваць 15 сотняў северынцу, а потым яго выпускаць? Як бы незразумелая гульня. Можна з вами пагаварыць? Так. Незразумелая гульня уладаў у гэтым разе. Ну, смотрите, тут как бы конкретно они повторяли то, что было в 2017 году, то есть такая же по атмосферу напугивания, звонков и прочее, но эти разгона не было, хотя многие ожидали, вот я конкретно ожидал, там оделся как для задержаний, для разгонов. То есть они учатся, они отрабатывают новые какие-то методики, подходы, то есть напугали как бы задержанием, но не задержали, поэтому вот как-то так. Добра, вось кампанія за незалежнасць ідзе акрамя вулічнага фармату, акрамя акцый. Што яшчэ вось можа зрабіць грамадская супольнасць, у тым ліку такія людзі, як вы, што яшчэ яны могуць зрабіць вось у межах гэтай кампаніі? Ну, я думаю, сейчас пока нас, ну, как бы на будущее, сейчас же в основном все вещи идут в информационной сфере, нам надо заниматься информационной работой, контент, то есть, чтобы люди понимали, ну, как бы для них независимость была для максимального круга, конкретно не могли ответить, зачем независимость с экономической точки зрения, социальной и прочее. То есть надо рассказывать там про то, что, не знаю, ни один союзник России никогда не жил хорошо. Надо, то есть это повод даже говорить о экономике. То есть интеграция — это в том числе повод говорить о экономике, как нам дальше развиваться, и что делать лучше, как реформироваться и так далее. Чем заменить дешевую российскую газ и нефть. Все это большой спектр, который можно самых разных вещей обозревать. Глядзіце, не былі падпісаныя інтэграцыйныя дакументы, не была падпісаная праграма, аднак людзі ўсё роўна выйшлі, прычым выйшлі больш, чым было 7-8 снежня. З чым гэта звязана? Чаму людзі працягваюць выходзіць? Я думаю, вышли те же, кто с 7-8, плюс какие-то новые, поэтому это просто такой плюс кумулятивный фактор, и может где-то БТ и ОНТ помогло своими сюжетами, так что они сами как-то это пропиарили, можно сказать. Ну, создавая обострение, иногда не запугаешь, а наоборот только как бы прорекламируешь. Дзякую вялікі. Гэта быў блогер Эдуард Пальшас, які ўдзельнічае ў акцыі «Жывы ланцуг». Я нагадаю, што акцыя «Жывы ланцуг» стаіць цяпер. Людзі выстраіліся на Кастрычніцкай плошчы ўздоўж праспекту Незалежнасці. Тут ёсць адзін такі чалавек, які правакуе нейкі канфлікт, і міліцыя яго не забірае. Пры тым, што міліцыі сапраўды шмат, і міліцыя гэта тут і ў цывільным, і ў форме, і супрацоўнікі ДАІ, але ўсё роўна нічога не адбылося з гэтым чалавекам дзіўным. Ну, тым часам мы паказваем вам, як выглядае гэтая акцыя. Дарэчы, усё яшчэ на плошчы шмат людзей, не ўдзельнікаў акцыі, а проста мінакоў. Тыя ж сем'і з дзецьмі, ну, па-ранейшаму грае музыка, расійская нейкія песні. Добрый вечер. Добрый вечер. А можна вас вось так вось трошки патурбаваць і папрасіць каментару? Скажыце, калі ласка, ваши ўражанні ад сённяшняй акцыі? Ну, насамрэч, вельмі добрыя ўражанні, таму што у тым годзе, у 10-м годзе, ровно дзень назад, у нас было все зусім не так, і адчувалі мы сябе зусім не так. А тут нават тое, што мы можам больш-менш вольна прайсціся, спяваць, сканаваць. Прабачце, калі адчувалі не зусім вольна? У 10-м годзе. У 10-м. Это саме, ровно 9 год і дзень назад стаялі такім жа чынам, гэта была зусім іншая гісторыя. А цяпер, прынамсі, ну, не страшна, і пачуваешся сябе чалавекам прыемным. Дякую. Вось, дарэчы, «Жывы ланцуг» — гэта яшчэ вельмі добрая нагода ўбачыць пераемнасць пакаленняў, што тут ёсць як моладзь, так і людзі сталага веку. Магчыма, мы можам з імі нават пагутарыць. Добрый вечар. Спадарыня, дазвольце, гэта Белсад, дазвольце, калі ласка, пацікавіцца, чаму вы вырашылі паўдзельнічаць у акцыі сёння? Я на ёлку приехала и решила присоединиться к молодежи. Я потому что поддерживаю молодежь. Я понимаю, как с нашей молодежью в Беларуси. Не очень, может быть, и сахар, как говорят, но живут, слава богу. Но дело в том, что они хотят перемен, как пела, забыла.
Вось спадарыня кажа, што яна прыехала на ялінку паглядзець, але вырашыла далучыцца да маладзёнаў, якія стаяць у жывым ланцугу. Якія хочуць пераменаў у лепшы бок. Дзякуй вялікі. Давайте яшчэ паглядзім, хто з удзельнікаў распавядзе нам свае ўражанні. Добрый вечер, спадарыня. Добрый вечер. Я вас ведаю, Екатерина. Я вас гляжу. Белсат. Вельмі прыемна. Файна. Дзякуй, вельмі прыемна. Як вас завуць? Любоў. Спадарыня Любоў, скажыце, калі ласка, вось калі правесці паралелі паміж акцыяй 7-8 і сённяшняй, якая вам спадабалася, можа, больш? Якія ўражанні асабістыя засталіся? Чаго, магчыма, не хапіла? Не хапіла, было б, конечно, добра, каб больш людзей прыходзілі, но я спадзяюся, што яны ўбачаць, што не трэба баяцца, трэба выходзіць і трэба свае правы бараніць. А вось мірна, нікога, як там пужаюць, што тут нешта. Нет, нічога, прыходзьце людзі і бараніце свае правы, бараніце сваю краіну, бо нам тут жыць, нашым дзецям. І дзеля гэтага трэба выходзіць. А што вы ўвогуле думаеце вось пра гэтыя перамовы, якія адбываліся сёння паміж Лукашэнкам і Пуціным? Што вы думаеце? Усё ж замучваецца, невядома, што яны там падпісваюць. Я, напрыклад, катэгарычна супраць інтэграцыі. Я хачу, каб краіна маіх продкаў, мая краіна, краіна маіх дзяцей была незалежная. Дзеля гэтага змагаліся і нашыя продкі, столькі было укладзена ў гэта і жыццяў колькі аддадзена. Я за незалежнасць. А што тычыцца акцыі 7-8, мне кожны дзень падабаецца, кожны дзень своеасаблівы, а вось я спадзяюся, што будзе яшчэ ўсё лепей. Магчыма, вы чулі, што заўтра будзе акцыя, збіраецеся? Так, канешне, збіраюся. Дзякуй вялікі, дзякуй. Дзякуй. Тым часам я нагадаю, што гэта жывы ланцуг на Кастрычніцкай плошчы, дзе цяпер некалькі дзясяткаў чалавек, дакладна толькі вось на тым адрэзку, дзе я знаходжуся, ну а наогул больш за 1500 бралі ўдзел у гэтай акцыі. Таксама я нагадаю, што заўтра о 14:00 распачнецца акцыя тут на Кастрычніцкай плошчы. Будзем сачыць за ёй. Вялікі дзякуй, што былі з намі. Так, і калегі падказваюць мне, што ўжо Галіна Абакунчык, моя калега, працягне жывую трансляцыю. Перадаю ёй слова. Всего хорошего, давайте, спасибо. Я не опознал, я давно изучал. Вітаю вас, шановні сябры, который раз уже сёння за вечар. Зноў з вами я, Галіна Бакунчык. Тут знаходжуся каля ўваходу ў Купалаўскі парк. Тут спынілася дакладней галоўная група пратэстоўцаў на чале з лідарамі, якія таксама правялі такі кароткі мітынг. Галоўным чынам гэта падсумаванне сённяшняга дня, які, на іхнюю думку, быў карысны тым, што людзі незалежна ад колькасці выказалі сваё меркаванне, не пабаяліся прыйсці, каб сказаць сваё не гэтай беларуска-расійскай інтэграцыі. Тут гучалі такія ж самыя лозунгі: не бойся, далучайся, не інтэграцыі. Як планавалі арганізатары акцыі завершыць яе ланцугом, верагодна, што гэтага ланцуга зараз не будзе. Прынамсі, Павел Сярынец не абвяшчаў для таго, каб людзі выстройваліся ўздоўж праспекта. Пакуль што такога выстройвання няма. Але ён заклікаў усіх прыйсці заўтра на Кастрычніцкую плошчу о 2:00 дня, дзе таксама адбудзецца мітынг, які ладзяць дэпутаты Верховнага Савета 13 склікання. Зараз яшчэ група людзей стаіць пры ўваходзе ў парк, дзе знаходзіліся арганізатары імпрэзы, Павел Сярынец і Вячеслав Сіўчык. Зараз мы якраз акурат Вячеслава Сіўчыка сустрэлі. Вельмі добра, Вячеслав, калі ласка.
Уже да, підсумування Сочаць, такое. уже Сочаць, уже наружка, тому я думаю, сёння такі вечар будзе цяжкаваты, але ж это не важно, потому что сёння был цудоўны дзень. Сапраўды сёння Менск паказаў, што ён стаіца Беларусі, і зноўку колькі гадзінаў гучала вольна на нашых вуліцах «Жыве Беларусь», незалежнасць, ніякіх саюзаў з імперскай Расіі, это бачыў весь свет, бачыў нашы бел-чырвона-белыя сцягі. І, натуральна, пры ўладзе сёння людзі, якія прадаюць Беларусь дзеля сваіх інтарэсаў, яны душаць наш народ. А яшчэ глыбока перакананы, што нам удасся і абараніць незалежнасць, і все-таки будзе калісьці беларуская дзяржава, якая будзе для беларускіх грамадзян. Вячеслав, что вы скажете про то, что вы только что сказали, про то, что ідзе сачэнне, я так разумею, з актывістамі галоўным чынам, да? Что вы про гэты пераслед скажете і што далей? Завтра закликали на новую акцию, як она ці адбудзецца ў такім выпадку? Я думаю, что она все равно отбудется при любых сегодняшних деяниях, потому что люди, деяниях силовых структурах, потому что люди ведают про 14 гадзін площу Каліновского. Іншая справа, што пакуль яшчэ беларусы не прачнуліся, яны не вераць в тое, што небяспека вельмі сур'ёзная. И покуль яшчэ недооценивают эту небяспеку. И может быть поздно, тому лепш завтра провести сход, каб был вольный микрофон, каб люди могли выказаться, каб зноў свет побачыў, што Беларусь супраць гэтай дамовы, всех этих папер, які Лукашенко с Путиным подписывает, потому что я уже казал на митингах, надто много, может быть, белорусам придется заплатить за эту так званую глубокую интеграцию. А людей шкода. Тому лепш завтра выйти на улице Менска, это просто простей. Калі можна, як могуць заплаціць? Тыя людзі, якія не прыйшлі, можа баяцца, можа не хочуць, можа... Ну, белорусская нация, она пережила 2 империалистичные войны. И каждая война уносила минимум 2 миллиона жителей белорусов. Вот то, что робит Путин из Беларуси с іншими краинами, это уже такие громницы третьей империалистичной войны, подчас якой белорусам будет вельми тяжко. Тому покуль можно мирным шляхом змагаться за свои правы и свободы, это треба робить, як бы тяжко ни было. Что вы скажете про то, что сегодня уже люди под арештом, и, как вы кажется, что не выключено, что нехто снова опынется там же. Что вы про это скажете, про это ціск і пераслед? Это означает то, что Лукашенко продае Беларусь. Іншого тлумачення арешту и Максима Винярского, и Евгена Афнагеля, и Дениса Урбановича на 15 суток я просто не бачу. Дякую велике. Вам велике дякую. Вельмі велике дякую Белсату, бо дякуючи вам люди бачать, що відбувається. Люди бачать правду, це саме головне зараз для Білорусі. Дякую. Дякую велике. Бачимо, тут стоять люди. Розмовляєте з нами? Ні. Не все готовы размаўляць, хотя вельмі уважліва слухали прамову Вячеслава Сіўчыка. Это можа гаварыць толькі пра тое, што людзі патрабуюць гэтага слова, патрабуюць гэтай праўды. Той праўды, якую яны не пачуюць праз дзяржаўныя тэлеканалы, праз дзяржаўных чыноўнікаў. Зараз мы азірнемся тут на плошчы, тут пры ўваходзе ў парк Купалы адбываецца той цуд і той сюрпрыз, про які казалі студэнткі на пачатку самай акцыі. Я толькі скажу, можа не так добра бачна нашим гледачам. 3 дзяўчыны у нацыянальных строях абгорнутыя бел-чырвона-белым сцягам, сцягам з пагоняй і дзяржаўным чырвона-зялёным сцягам, якія танчылі нацыянальныя танцы і зараз вось са свечкамі ў руках. Спадзяюся, пасля мы з імі паразмаўляем пра гэта. Не так шмат людзей засталося бачыць это прыгожае дзейства, сапраўды такі вельмі каларытны сюрпрыз. Вельмі было б цікава даведацца, што яны гэтым сваім танцам аўтэнтычным хочуць сказаць прысутным.
Завершыўся такі прыгожы танец, ну просто нельга не спытаць гэтых дзяўчат пра гэты танец. Добрый дзень, дзяўчата, калі ласка, вот колькі словаў, хто вы і што ваш танец значыць? Так, на жаль, не могуць размаўляць, але мы мусім ужо перадаваць слова маёй каляжанцы. Я нагадаю, што сёння тут з вами працавала Галіна Бакунчык, тут каля парку Купалы на праспекце Незалежнасці завяршаецца акцыя. Яна будзе прадаўжацца яшчэ заўтра. Я на сёння з вами развітваюся і перадаю сваё слова каляжанцы Кацярыне Андрэевай. Дзякую за ўвагу, заставайцеся з намі, сачыце за нашымі эфірамі. Больш за 1500 удзельнікаў і больш за 3 гадзіны. Такім чынам выглядаў сёння 20 снежня пратэст у Менску супраць інтэграцыі з Расіяй. Я нагадаю, што паводле апошняй інфармацыі яшчэ 3 дарожныя мапы застаюцца няўзгодненыя ў гэтай інтэграцыйнай праграме. І мы будзем абавязкова сачыць за ўсімі навінамі вакол гэтай тэмы інтэграцыі. І, канешне, вакол пратэстаў, якія не спыняюцца, бо заўтра А14 на гэтай самай Кастрычніцкай плошчы вось тут жа адбудзецца чарговая акцыя, на якую заклікае беларуская апазіцыя. Ну а сённяшняя прайшла без інцыдэнтаў, затрыманняў не было. Максімальная колькасць людзей дасягнула 1600 чалавек. Завершылася гэтая акцыя тут, на Кастрычніцкай плошчы, жывым ланцугом. Вялікі дзякуй за тое, што былі з намі. Для вас працавала я, Кацярына Андрэева, моя калега Галіна Бакунчык, наш аператар Алесь Баразенка, таксама Сергей Кавалёў. Мы шчыра ўдзячныя за ўвагу, сачыце за ўсімі навінамі на нашым канале belsat.eu. Да сустрэчы!